для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Ніхто не спадзяваўся, што ўсё гэта будзе так урачыста і што столькі назбіраецца гасцей. Барановічыха пасля гаварыла: «Здавалася б, што нікога і не будзе, ажно ж то сват, то брат, таго пазваць трэба, а таго не пазваць не можна, дык яно, дзякуй Богу, і назбіралася цэлае застолле». Былі ўсе сваякі. Быў і Вашыновіч з Вашыновічыхаю. Запрашаючы яго, Барановіч гаварыў: «От тады, кумок, мы з табою пасварыліся трохі, былі на вуліцы пад вечар. Ну то ліха яго бяры, жывучы, усё бывае». Вашыновіч адказаў: «Яно ж гэтак так, жывучы, усё бывае. Няхай нас, як той казаў, Бог крые, навек тымчасове быць ворагамі. Барані Божа, я таксама такі чалавек. Дык от падыдзі, кумок, з жонкаю». І Вашыновіч прыйшоў з жонкаю і з дачкою. Гасцей назбіралася поўна. Праўда, былі некаторыя нездаволены, што абыходзіцца ўсё не па-людску, без царкоўнага шлюбу, і што ўсё гэта нават і да вяселля не падобна, толькі ўсяго і будзе, што паабедаюць, і маладыя зараз жа паедуць. Але як выпілі, ўсё гэта пачало забывацца, засталіся як вынік гэтага гаворкі. Каб не пакрыўдзіць маладых, Вашыновіч не гаварыў выразна, што хацеў сказаць, а ўсё круціўся з гаворкаю вакол галоўнага. «От даўней я памятаю, як Алеся ў бацька жаніўся, дык 3 дні гулялі. Дзень у маладое і 2 дні ў яго. Я сам за шафера быў, вянец трымаў. А музыка 2 дні была. Скакалі да 7-га поту». Вашыновічыха сказала: «Ат, што там скакалі? Калі Бог дасць усё добра, дык яно і так някепска будзе». Вашыновіч глянуў на яе і міргнуў бок каморніка. Яна змокла. Вашыновіч падняў чарку. «Ну, то няхай Бог дасць маладым шчасце і долю, каб яны жылі шчасліва і ў добрым здароўі унукаў прыждалі». Госці адказалі: «Ай, дай жа Бог, Бог, дай Бог». Выпілі. За другою чаркою Вашыновіч сказаў: «А каб Юлік здароў, праўнукаў прычакаў». Выпілі. Барановічыха заўважыла: «Ой, Бог ведае, вельмі ж хваравікаваты ён зрабіўся. Рабіць ніяк не можа, яшчэ нага гэтая яго мучыць». Выпівалі і гаварылі. Маладыя павылазілі з-за стала, каморнік выйшаў у кухню закурыць. Курылі ўдвух з Ганніным братам і гаварылі нешта. Ганна цішком гаварыла са сваёю таварышкаю, Вашыновічаваю дзяўчынаю. «Я ўжо хачу, каб хутчэй выехаць. Ты ведаеш, колькі я паплакала ад усялякіх гэтых гаворак. А то і цяпер усё вачыма колюць, глядзяць як на нейкае дзіва, а пасля ж таксама яшчэ папагавораць. Далі Бог папагавораць». Дзяўчына усміхнулася. «Ой, а колькі ў нас у хаце гаворкі было пра гэта? Ты думаеш, я не ведаю? Прыязджай жа хаця сюды часта».
Буду прыязджаць. Узяліся за рукі і пайшлі спацыраваць па дварэ і па прыгуменні. Сонца хварэла блёклым святлом. Вашыновіч у кухні падышоў да каморніка. От вы тымчасове ізноў нас. Каморнік усміхнуўся. Ненадоўга. Ну, я ж ведаю. Сягоння паедзеце? Сягоння. А чаго вы так спяшаеце? Пабылі б трохі, пагулялі, пагасцілі б у новых сваякоў. Я ж Ганне даводжуся дзядзькам, можна сказаць, на маіх вачах выгадавалася. Каморнік дастаў папяросы. Вашыновіч не сціхаў. Ай, от дзіўна неяк, калі падумаеш. Што? Ну, от усё. Ай, неяк на свеце тымчасове робіцца. Каморнік глядзеў на яго. От, мералі вы ў нас зямлю. Мералі. Прыехалі, Бог вас ведае адкуль. Ніхто вас не ведаў. І вы, сказаць, тымчасове нікога не ведалі. А гэта усе вас уведалі і вы ўсіх. Нават сваякамі парабіліся. Ганна з маёю дачкою таксама вельмі таварышкавалі заўсёды. Хаця ж прыязджайце ў наш бок часта. Можа, некалі зноў давядзецца мераць тут што, дык мы ж ужо адразу да вас, як да свайго чалавека. Наша дело тымчасове гаспадарская, наша справа роўная, ціхая. А вы тымчасове надоўга асталяваліся ў нашым горадзе? Не ведаю, і сам добра. Ну, дык яно ж і пэўна, служба. Служба не свой брат, хоць і добрая служба, а ўсё ж не свой брат, справа так казённая. Я сам служыў, сам ведаю. Дзе вы служылі? Служыў дзесяцкім, як у дварэ равы капалі, ды яшчэ і раней у салдатах служыў. Ён яшчэ закурыў і захацеў з каморнікам выпіць. Пайшлі да стала. Вашыновічыха памагала гаспадыні падаваць гасцям гарбату. Ганна ўсё хадзіла з таварышкаю па прыгуменні, па мокрай траве. Была рада, што прыйшла яна. Толькі і была яна адна тут з усіх таварышак. Усё знаёмае было вакол. І дзіўна было ёй, што зараз усё гэта яна пакіне, можа, нават ніколі не ўбачыць. А калі і будзе бачыць, дык рэдка, раз у год ці ў 2 гады, хвалявалася радасцю чакання нечага невядомага, блізкага, якое шмат дэкляравала, вабіла і афарбоўвала ўсё ў ружовыя колеры. І разам з тым шкада было нават гэтай саломы, яшчэ учора дрэнна падгрэбенай ёю ж самою каля гумна. Шкада абмоклых дрэваў, гэтых паплавоў і агародаў, пратаптаных сцежак цераз паплавы да рэчкі, пасеянага з братам не вельмі даўно жыта, кульгавага і нездаровага бацькі, клапатлівай мацеры. От тут яна стаяла тады, калі апошні раз прыходзіў Алесь, калі яна была заплакала і пабегла ў двор. Раптам ёй страшна сумна і нядобра зрабілася. «Чаго ты такая стала?» – запытала таварышка, трымаючы яе за руку. «Не ведаю сама. Калі вачэй у цябе чырвона неяк стала». Ганна абняла яе за шыю і заплакала.
Чаго ты? Нічога. Вядома, пакідаеш усё. Таварышка пацалавала яе. Дзякуй, сястрыца. І мацней абняла яе рукамі. Ты адна блізкая мне з таварышак. Абняўшыся, пахадзілі яны яшчэ. Госці пачыналі разыходзіцца, Вышыновічыха пайшлі, дзяўчына засталася. Кончыўся дзень. Брат рыхтаваўся ехаць, глядаў воз, высцілаў саломаю. Як усе пайшлі ў сенцах, заплакала маці, пацалавала Ганну каморніка, пацалаваць не адважылася, сказала, глытаючы слёзы: «Жывіце добра». Падышоў бацька: «А як жа, хаця там з кватэраю? Прыедзеце, калі, паглядзіце». Маці выцірала рогам хусткі слёзы. Барановіч адставіў нагу, доўга глядзеў на маладых, раптам твар яго зморшчыўся, барада ад'ехала ўніз, ціха чмыхнуў і не стрымаўся, падышоў, абняў іх абодвух, пацалаваў Ганну твар, зяцеў губы. «Хаця ж нас, старых, не забывайце, бо я не магушчы, стары, і нага ў мяне баліць. Эх, жывіце добра». Зять паціснуў яму руку. Ганна пацалавала ў нябрыты жорсткі яго твар. Выехалі перад самым змрокам. Трымаючыся за воз, бацька правёў да канца вуліцы. Папробаваў рукою, ці добра прывязаны ззаду укручаныя ў дзяругу падушкі, і пайшоў паволі дадому. Ганна ўзяла пад руку Андрэя, прыціснулася да яго. Брат сядзеў перадку, паволі памахваў лейцамі. Ехалі хутка. Чарнела мяккая дарога, пахла поле жытняю рунню, весялілася поле вячэрнім змрокам. Узнімаліся ў поле дзівосныя сцены далёкіх лясоў, маўчала каля дарогі сухое зелле, у вільгаці зелянілася трава, бялела наперадзе жвірастая дарога. Восень, осень. Якія дарогі у полі ляжаць, якія туманы ўстаюць над зямлёй, неба халоднае і звонкае, як сонечны дзень, вятры дзьмуць пад нагамі. Што гэта? Сонца і мяккая зямля. Што гэта? Прасторы вецер, і трава, і дрэвы, і паўтоптваны ў зямлю жоўты ліст. Па дарогах імчацца, ідуць і паўзуць жывыя істоты. Ці не ад сонца гэта і ветру так востра свецяцца вочы ў чалавека, у чалавечага дзіцяці. Ветер трэпле на ім адзежу, так, як з самага ранку трэпле голлі ліпы бяроз. На ветры кажушок, той усё самы без каўняра пахне тым жа ветрам і воўнаю. Пад барадою у кажушку чорны гузік, на жываце выламаная з веніка цурачка. Так і зашпілены гэта кажушок. Чорныя каравыя пальцы барабаняць у шыбу. Юзік! Юзік! Вецер б'ецца ў дах суседняга свірна, скрыпіць коваратам пад студняю, гойдае яго. Голыя ліпы і клёны шумяць, за шыбамі ў хаце ціха. Дым ідзе з коміна, пахучы, здаецца, хваёвыя лапкі гараць. І скрозь цёмную шыбу відаць, як трапечацца ў печы агонь, і ніхто не адзываецца. Зноў стук у шыбу і няроўны голас: «Юзік! Юзік!»
З хаты чуецца доўгі свіст. Фіу! Бразгае клямка ў сенцах. Сенечныя дзверы адчыняюцца, і на ганак выпоўзае малая постаць, цыбаты хлапчук, стрыжаны белагаловы у новых палатняных галіфе, босы. Гэта ты, Юрка? Гэта я. Чаму ж ты адразу ў хату не ідзеш? А я думаю, што у вас там, што робіць у хаце, дык на што, канешне, замінаць. Думаў, што ты апранешся, ды і выйдзеш. А ты снедаў? Не яшчэ, а ты? Ужо. Баіцца ў хату ісці. От дурны, ідзі. А ідзі ж, я баюся. У хаце пабеленымі дошкамі была адгароджана кухня. Пахла скваркамі і блінцамі. Жанчына клапацілася каля печы. Ты снедаў, Юрка? Снедаў? Ну і што ж ты снедаў? Еў. Ідзі, еш блінцы. А я не хачу. Ідзі, еш. Я пад'еў. Тады Юзік сказаў: ідзі, разам будзем есці. Юрка памаўчаў, паглядзеў на стол і сеў на лаву. Жанчына палажыла яму на блінец 2 скваркі. Елі моўчкі, паглядаючы адзін на аднаго. Памаўчаўшы, Юзік сказаў: я люблю нядзелю, хаця рабіць нічога не трэба. А ты, Юрка? Я таксама. Жанчына засмяялася. Ах, як вы перадалі лішне з работаю. Паўвярэчваліся небаракі. Юзік апраўдаўся. А што ж, не лішне мы і гуляем. От малацы, ой, работнікі. Юзік пакрыўдзіўся, яшчэ і смяюцца. Моўчкі даядалі. Жанчына адумалася, каб не пакрыўдзіць Юрку, гледзячы на Юзіка, сказала: от Юрка, дык праўда, што ўсё робіць дома. Ён і на полі ўсё робіць. За восень усё жыта забаранаваў. А ты дык адно кніжак сваіх глядзіш. Добра, што хоць вучыцца, і за гэта маладзец. Юзік пачырванеў, пакрыўдзіўся. Жанчына заўважыла гэта. От ты ўжо і надзьмоўся немаведама чаго. Еш, ды я ж табе яшчэ скварак падлажу. Больш не хачу. Дзякуй, сказаў Юрка. Пазашпільваліся, пададзявалі шапкі. Юзік стаў шукаць сваёй палкі. Я сабе учора вельмі добрую ядлоўцавую палку выразаў. Дзе? У кустах. Чаго ж ты там быў? А коні хадзіў жыта зганяць. А зямля ж умерзла. Не, добра не умерзла, дык выгружваюць. Я стаяў, ды і падпільноўваў. Вельмі ж Паўлаў конь, каб ён здох, каб ён. Тут яго выганіш, а ён зноў, а ўсе коні за ім. Жанчына ўмяшалася ў гаворку. Павал адно, як чыё чужое канянё угледзець, дзе трохі ў шкодзе, дык гвалту наробіць на ўвесь свет. От дурань белабароды, а свайго ніколі не бачыць. От, ну богаткі чалавек. Стала падмятаць кухню. Саладкавата запахла пылам. У падпечку засакатала курыца, загула муха на свечанай сонцам шыбе. От, каб яна здохла і халадону яе няма, абы сонца прыгрэла трохі, дык і загула. Густы быў вецер, сіверам слаўся на стрэхі. Марозная бель ляжала на траве ў садзе. Вада замерзла зверху і не раставала. Сонца залаціла стрэхі і тонкія іголкі лёду. На непапілованай на дровы асіне сярод двара крычалі рухавыя вераб'і. Не варушачыся, каб не спалохаць іх, Юзік сказаў:
Померзли, померзли. Ходим, Юрка, домой им овса. Знойдуть ті самі. У нас у гумно поналазять завсюди по падстрэшу і адно стаўпы гнюсяць. Раптам забыліся на гэтую гаворку сваю, пайшлі ў сад. Паселі за сцяною на старым бервяне. Зацішна было на сонцы, голлі гойдалася і шумела пад ветрам, скрыпеў клён каля плоту, расцярушаная салома варушылася каля сцяны. Сядзелі, слухалі ветер, бачылі падмарожаную траву, халодную зямлю, сіняе сонечнае неба і гаварылі. І, мусіць, адчувалі яны ці думалі аб нечым большым, чым гаварылі. Прыпёршыся да сцяны плячыма, Юзік пагойдваў нагамі, бегаў вачыма па траве, платах і сценах і ўсё гаварыў: «От гэтая цётка гаворыць ліха ведае што. Яна хоча, каб я рабіў так, як стары. Я ж вучуся, і нават яшчэ трохі і жыта баранаваў». Дык гэта яна так сабе гаварыла. Але, добра так сабе. От дурны ты. Чаму? Каб яна цябе набіла, дык тады б нядобра было. А то сказала, ён ужо і думае ліха ведае што. Мала што хто скажа. Мяне бацька, як гэта тады набіў, за ваксу быў, дык гэта балела. А што табе? Клопат вялікі, што хто там дзяўкне. Што гэта зашкодзіць? Ай, чорт яго бяры. А ты тады доўга плакаў, як бацька набіў? Не. Я ж нават бачыў, як ты назаўтра раніцаю ў гародзе каля сцяны сядзеў і плакаў. Бо балела. Ты думаеш, не балела? Скрыпелі ўсе дрэвы пад ветрам. Жоўты пясок, насыпаны каля сцяны, пылеў, біўся ў салому, абсыпаў яе. Юрка! Юрка! Ах, Юрка! Цераз плот глядзеў у сад твар. Даўно не голены, укрыўся рудым шчаціннем, шапка ссунута на вочы, зашмальцованы, разарваны і дрэнна сшыты казырок. Чаго вы? Ты ідзі ў хату, парасят накармі. А я пайду на места. Я, можа, там доўга і не буду. Глядзі дому. І пайшоў. Роўна лёгка ступаў нагамі, трымаў рукі ў кішэнях. Вецер кудлачыў нерасчэсаныя валасы, што каля вушэй павыладзілі з-пад шапкі, кружыў вецер сухое лісце ў садзе і на агародзе.
Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Чаго гэта, Юрка, твой тата на места пайшоў? Нечага, мусіць, трэба. Я пайду з табою к вам. Хадзем. Будзеш парасят карміць? Буду. У хаце было трохі чадна. Пахла подмазка ад скаварады. Згорбіўшыся, сядзеў над ёю кот і еў, моцна чаўкаючы. А каб ты здох, каб ты... Як нікуды ад цябе не ўхавайся, памаўзлівы ліха яму. Кот бліснуў вачыма і замармытаў. А еш ужо, каб ты выдах, калі пагнюсіў. Вокны ад двара былі ў сонцы. На коннай трухліне, вільготнай мяккай, зелянілася доўгая белаватая трава. Ёзік стаў разглядаць яе. А што гэта ў вас расце на акне? Якраз як жыта. Юрка усміхнуўся. А, гэта авёс. Я зрабіў спробу, ці будзе ўсю зіму зялёны, ці пасохне. Узяў ды ваткнуў у гэтую трухліну 5 зярнят. Бачыш, 5 каліў зышло. О, дык акно яшчэ больш згніе. Ай, і так гнілое. Чорт яго бяры. Клопат. Узяў венік і пачаў падмятаць хату. Юзік падаў раду. Пакрапі вадою, а то вельмі ж пылу нарабіў. І ўдвух пачалі крапіць вадою хату. Сястрычка абазвалася з печы. Юрка, унясі ў хату гарбуз, мы гарбузікаў дастанем. Няма мне часу, трэба парасят накарміць. Паселі ўдвух з Юзікам каля рашкі, вылілі з гаршка памыі, накідалі сечанай паранай бульбы і, закасаўшы рукавы, сталі душыць рукамі бульбу. Нечым кіслым бульба пахне. Пракісла, 3 дні стаіць. Ты заўсёды парасят корміш? Не, найбольш тата. А хто ў печы паліць? Тата. А есці варыць? Ну, няўжо ж само зварыцца. Вядома, што варыць. От каб цётка Наталя жыва была, дык цяпер у нас жыла б. А чаго яна памерла? А я мала памятаю. Я тады яшчэ малы быў. Занеслі начоўкі ў свінух. Паселі на парозе. І глядзелі, як парасяты тыцкалі лычамі ў цеста. За сцяною чуваць было, як уздыхаў конь, зрэдку шараваўся аб сцяну ці аб жолаб. Зачынілі свінух, пайшлі паглядзець коня. Пад нагамі ў коня было сена, вісела яно вехцямі і на краях жолаба. На сценах віселі старыя бручы, хамут. Жардзяная загарадка была забруджана курамі. За загарадкаю жаўцела ячменная салома. Шумныя вераб'і шмыганулі з яе па застрэшу на двор. Няўжо яны што ў гэтай саломе знаходзяць? О, у коня з жолаба авёс выбіраюць. Селі на парозе. Гаварылі пра ўсё, што пападалася толькі на вочы і ўзыходзіла на думку. І не хацелася ім нікуды адсюль ісці.
як бы гэта тут знайшлі яны для сябе пачаткі ўсяго, чым жывуць яны. Удёртая ветром, шамятала на суседняй страсе салома под цвёрдым голлем голых ігруш. Чорная была салома на страсе, гойдалася на ёй змаружаная лебяда, бялела салома трохкаліў жыта, шэрая зямля была под чорным лісцем. Расцярушана была салома, раскіданы дробна пасечаны лом. Чыстае было неба, высокае. От, каб у нас быў лепшы конь, я ездзіў бы ў фурманцы, куды і зарабляў бы. Думаеш, вельмі лёгка гэта? Я ведаю, што не. Памаўчалі, глядзелі на ўсё. Сонца яшчэ і цяпер грэе трохі. У зацішку дзіва, што грэе, яно і зімой грэе. Дзе ты бачыў, каб табе зімою сонца грэла? Бо і грэе. Ідзі паспрабуй стаць, дзеціха, дык адразу цяплей табе на сонцы стане, абы каб ветру не было. А я заўтра пайду на могілкі. Чаго? На рове нарэжу лазы. Танкая там расце, вербалос з чырванаватымі дубцамі. На што яна табе? А, буду сяўнік плясці. Саломы. Але, ці ж ты ўмееш? От важнасць вялікая, ведаеш, што Юзік? Ну што, за каго ты хочаш быць, як некалі вырасцеш, а? За настаўніка або за доктара? А я за каморніка. О, за каморніка лепш. Хаця поле мераеш, ды ўсё. Але як гэта ён вылічвае? Паставіць нейкую прыстройку, паглядзіць і ведае. А я думаў, што гэта чаго іначай на могілкі пойдзеш. Ты сваю маму памятаеш? От дзіва. А я дык неяк не магу прыпомніць, які твар быў мае мамы. Не магу ўздумаць. Усё неяк прападае з вачэй. От як Алеся ў бацька памёр, дык у Алеся здымак застаўся. Яны ўдвух з бацькам знімаліся былі, дык ён паглядзіць і ведае. А я дык ніяк не магу прыпомніць. Неяк не то, што я гэта забыўся, але каб як мае быць успомніць, дык і не магу. Ай, у нас таксама няма здымка мамінага. Як тата пастарэе, дык я з ім здымуся, як памрэ, дык каб здымак застаўся. А я з бацькам здымацца не буду. Чаму? Бо для мамы будзе крыўдна, што яе твар я забыў, а бацькаў заўсёды буду памятаць. Мама не любіла сварыцца. От была добрая. А дзе гэта Мікалай? Няма. На рабоце недзе ўжо трэці дзень. А Бубін яго дома? Бацька дык цяпер агледзеўся, ўсё гаворыць, што маці была добрая. Няхай бы ён тады гэтак гаварыў. Цяпер дык ён і разумны зрабіўся, як пабачыў сам. Гэтак некалі пашкадуе, што біў мяне. Ды позна будзе тады, я ніколі не забуду гэтага. Аж 3 тыдні пісагі на мне былі ад папружкі. Ай, падла старая гэтая дурная, гад. Не можна так на бацьку. Ай, чорт яго бяры з гэтакім бацькам. Каб было за што. А то я там шчаціння трохі ўзяў. Ды я ж купіў ваксы. Мала што можна без вакса абысціся, але калі я купіў, дык не збяднела ад гэтая гаспадарка. А сам дык у той жа дзень пайшоў
ды ўсё шчацінне прыпіў. На гэта дык ён маўчыць, а пасля дык ужо ліжацца, можа, кажа табе Юрка, новую шапку купіць, як бы ён сам не ведае, што мне шапка патрэбна. Адно гаворка. Хацеў купіць, дык пайшоў бы, ды моўчкі купіў бы і ўсё. Дык яшчэ папагаворыць раней і ўсё роўна не купіць. Адно цвеліцца. О, гэтак усё. Сядзе на лаву, ды сам сабою гаворыць, як дурны які. Або на чорта гэты конь гэтакі, ўсё роўна ім. Няма ўжо больш як рабіць. Няхай бы прадаў. Лепш ужо без коня быць, як гэтакага коня трымаць. І як гэта ён жыве, гэты конь, нічога не еўшы. Падышлі да жолаба. Пастаялі. Юрка адгарнуў сена ў адзін бок. Прынёс сянец аўсянай мякіны, з аўсом усыпаў жолаб. Мякіну конь пачаў есці, з'еў яе хутка, палажыў морду Юрку на плячо, ляпаў губамі ў яго над вухам. Братачка ж, от ляпае. Юзік паслухаў і згадзіўся, ну, але... Ай-яй-яй, ляпае. Ён яшчэ больш мякіны хоча. Прынеслі яшчэ. Насыпалі ў жолаб і зачынілі хлеў. Пайшлі ў хату. Дасталі з паліцы Мікалаяў бубен. Пачалі бубніць і скакаць па хаце. Сястрычкі пачалі на печы смяяцца і рагатаць. «Весела, весела, весела!» крычалі яны ўдвух і бегалі па хаце. Знячэўка адчыніліся дзверы, і ўвайшоў бацька. «Што гэта вы робіце? На што вы пылу гэтулькі нарабілі?» Бубен зараз жа апынуўся на паліцы. На табе шапку!» — сказаў бацька. Юрка ўзяў шапку, адразу памераў. Шапка была сівенькая, зімовая. «Ну што, якраз?» «Якраз. Колькі вы далі за яе?» 5 злотых. А, думаю, ліха яго бяры, табе, сынок, шапка патрэбна. Студэнт, вучыся добрый, каб у парванай шапцы хадзіў. Насі здароў. Парасят накарміў? Накарміў. Удвух выйшлі яны зноў на двор. І было несамавіта Юрку перад Юзікам у новай шапцы, купленай кагадзе бацькам. Яны ішлі абветраную, сонечную, халодную вуліцаю ў канец, дзе на сухім лопусе лямантавалі дробныя птушкі. Так яно ўсё і рабілася, кожны дзень, дзень за днём. Скончыўся шум восені, і была весялосць яе халодная, калючая. Ішлі сваёю дарогай дробныя здарэнні, шэрыя падзеі і гаворкі пра іх. Ветраныя былі дні. Вецер дзьмуў шмат дзён, перагонамі сыпаліся на зямлю снегавыя крупы, пасля зноў глядзела на зямлю сонца, снегавыя крупы мяшаліся з пылам, чарнелі і прападалі, востры холад трымаўся ўвесь час. Заўсёды дзень пачынаў меркнуць ужо, як прыходзіў Юрка са школы. Даставаў з печы гаршчок, еў і ішоў у гумно памагаць бацьку малаціць. Таміўся хутка, і пакуль бацька ператрасаў салому, акалочанай на 2 бакі аўсяныя снапы, рад быў пастаяць і аддыхацца. Зараз жа зусім цямнела, і бацька зачыняў гумно. Юрка паіў каня і карову, ішоў да Юзіка чытаць назаўтра школьныя заданні, але перад гэтым абодва з Юзікам выхадзілі яшчэ на вуліцу, свісталі і зазіралі ў чужыя двары. Некалькі дзён засаб бачылі, як Алесь прыязджаў з лесу і, паставіўшы ў хаце на акне лямпу, каб свяціла на двор, скідаў з воза дровы. Раз падышлі да Алеся. «Алесь, дай мы
абдзіраем з гэтага галля калматага моху. Нашто ён вам? А мы паробім сабе з гэтага моху восы і бароды і будзем палохаць. Каго? Ці каго-небудзь, усіх. Абдзірайце. Раз стаялі ў Алесі ў двары, слухалі, як Тамаш, трымаючы рукі ў кішэнях аблезлай бравэркі сваёй, гаварыў Алесевай мацеры: «Ты кажаш, родненькая, што памрэш зараз, што не можаш нічога. Ну, праўда. Ты за мяне на гадоў 5 старэйшая. Але ж я, мусіць, зараз дуба дам. Мы з табою некалі разам гулялі, памятаеш? Даўно было, ледзьве памятаю, як сню. А што ў цябе, Тамашка? Ай, старасць мусіць, ногі млеюць, слабасць нейкая, нічога рабіць не магу. Тады гэта з лесу ледзьве прыехаў. На ліха не быў ботаў, а лапці... Ай, всё, ботаў шкада было, каб яно згарэла, прамачыў ногі. Каб гэта раней, дык так вяле бяды, перабоішся дома і скончана дзела, а гэта... Здароўе не тое. Дык от, з таго самага часу і агарнула мяне хвароба нейкая. Я ж кажу, ніяк адолі не вазьму. Хрыпаю і баліць ва мне ўсё. Косці ломіць, у галаве кружыць, удзень як расхаджуся, дык яшчэ нічога, раніцаю дык хоць з пасцелі не ўставай, калі пачне некая трасца стукаць у галаву. Няхай бы ты на печы, у цяпле вылежаўся, выграўся, як мае быць, і паздаравеў бы, а то ходзіш. Ай, пярун яго лежыць на адным месцы. Каб гэта ўжо зусім абнямог, то ўжо тады ляжаў бы, а гэта... Чорт яго ведае. Ні хвароба, ні здароўе. І больш яшчэ нешта гаварыў Тамаш з Алесеваю мацераю. Але Юзік з Юркам пайшлі на вуліцу, каб выказаць адзін аднаму сваё ўражанне. Гэта ж некалі Тамаш і Алесева маці гулялі разам. Ну, але, можа, нават калі пад ручку хадзілі. А другі раз таксама у Алесевым двары, абдзіраючы з дроў зялёны мох, стараліся не прапусціць ніводнага слова з гаворкі Алеся і Клімуся. І Алесь і Клімусь сядзелі на нізкім жардзяным плоце і курылі. Клімусь гаварыў: «От, братка, Вольчына сястра, што тады прыязджала, от прыгожая дзяўчына, я ж закахаўся быў яе». Алесь моўчкі глядзеў на мокры снег. Снег раставаў патроху, і з-пад яго чарнела зямля. Я разоў 5 тады заходзіў да Волькі. Раз у прысады хадзілі з яе сястрою, хацелі да цябе зайсці. Чаму не зайшлі? Яна не захацела. Вядома, мала знаёмая, у нас тут у мястэчку няма добрых дзяўчат. Усе на далікацтва б'юць. Далікаціцца, далікаціцца, а глянеш ты на яе, дык як індычка, выцягнуўшы шыю, больш тае фанабыра, як таго чаго. Ну што, ну, неправда? Адной была ў нас адна добрая дзяўчына, гэта Ганна Барановічава. І раптам глянуў Клімусь на Алеся і пакінуў гаварыць. Пасля хацеў паправіць сваю памылку. Ну, дурныя ўсе нашы дзяўчаты, нічым не цікавяцца адно, як хлопцамі. Алесь паглядзеў на Клімуся. Хадзем каторага дня у Чучаны да Змітровай мані. Клімусь радасна ўстрапянуўся. Братачка, ей-богу, хадзем. Я жывіўся яшчэ больш. А ты успамінаеш Ганну, а? Ці ўжо не? Скажы праўду. Алесь панура адказаў: не. Клімусь не паверыў. Ну, ты
Ты ж праўду скажы. Алесь устаў з плота і вынес сяней пілу. Удвух з Клімусём пачалі яны пілаваць дровы. На вуліцы Юзік заўважыў Юрку. Гэта ж Алесь цяпер сярдзіты, мусіць, на Барановічаву Ганну за тое, што не захацела ісці за яго замуж. Не, ён, мусіць, будзе браць цяпер Маню Шчучаноў. Ну, тую, што у Аляксандра ўсё поле баранавала, ведаеш? Падышлі пад Юркаву хату. Юрка сказаў: «Тамаш учора глядзеў нашага коня. Казаў, каб прадавалі. А бацька ліха ведае, на што трымае яго, усе гавораць». І забыліся на ўсё гэта. Пайшлі на агароды і кідалі мокрымі снежкамі на варон. Смехам абужвалі вячэрні змрок. І шмат дзён было такіх, хмурных, снегавых і мокрых. Мокры снег не ўвесь растаў. Ляжаў пад куп'ямі ў ямах. Зямля была пярэстаю, але ўсё памерла пад гэтым снегам, на траве снег не растаў. Яшчэ досвіткам пачыналі цупаць у таках цапы. Пасля ўвесь дзень стукала імі ўся вуліца, і на всю ж вуліцу пахла пылам з растрэсеных снапоў. Каля адчыненых гуменных варот бялела салома, і з'яўляліся людзі з апыленымі тварамі, чорнымі вусамі і бародамі. Чуючы цеплыню на дварэ, у хлявах рыкалі каровы і пад вечар каля калодзезяў здзіўлена абнюхвалі снег. У дварах іржалі коні, у дварах жа стаялі драбіны з чорнымі ад прымерзлай гразі калясьмі. І побач з імі наладжаныя сані чакалі свайго хуткага часу. Вечары прыходзілі з густою сінню неба, з рэдкімі зорамі і кудзельнымі абрыўкамі хмар. Тады чарнелі блізкія далёкія кусты, дзівосна сцяною знімаліся лясы. Больш шорхла гразь, і поле маўчала чорнай цішынёю. А як ноч добра гортала зямлю, у кустах вылі ваўкі, трывожылі сабак. Сабакі па дварах не маглі супакоіцца, нервова слухалі, абнюхвалі снег і са смуткам самі пробавалі выць. Пасля ўсю ноч заходзіліся брэхам на агародах. Сады былі мокрыя і голыя. Свежасцю веяла голле дрэваў, каліва шчуплай зялёнай травы, што зрэдку дзе высоўваліся з-пад чорнага лісця, перамешанага з мокрым снегам, весялілі людское вока. У дварах пылілі церніцы, грызучы перасохлы лён. Каля сушань пылу льнянога было больш, і хлопцы пад вечар прыходзілі сюды памагаць канчаць дзяўчатам завіхацца каля льну. Лугі і бароны былі пахаваны да вясны. Звінелі пілы і стукалі сякеры, шасталі сячкарні, некалькі малатарань гуло з цямна да цямна. А поле веяла воляй, і дарогі ўсе звалі ісці. Плюхала і спакойна цякла рэчка, сіняя, халодная, жаўцела жвірам на плыткіх месцах, і ў сіняе бяздонне хавала дно сваё ў вірах. Маўчаў над ёю алешнік і крушыннік, весела зеляніўся ядловец. Кроплі снегавой вады і кавалкі абледзянелага снегу блішчэлі на яго калючым ветці. Над ім пахлі хвоі. У непарушным пакоі лясным далёка чуваць было стук клапатлівага дятла, і свавольная вавёрка дасціпна рабіла свой кожнадзённы спацыр. Начамі сава прылятала да самых хат, сядзела ў прысадах на бярозе і плакала, падманваючы зайцоў. Старыя бабулі ў вёсцы палохалі гэтым савіным крыкам малых унукаў сваіх. Раніцою знікала недзе сава, а можа, моўчкі заставалася сядзець да цямна на той жа самай бярозе. Снегавымі слязьмі
выплаквала ранняя зима, смерть поздней восени. Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Прытульна было ў Барановічавай кухні. Пахла цыбулею селядцамі. Барановічыха сядзела на лаве і глядзела на мужчын. Парэзаныя на кавалкі селядцы з цыбулею ляжалі на талерцы. Кварта гарэлкі была ўжо ў палавіне. Смачна жуючы селядцы, Вышыновіч гаварыў: «Вы, мужчынкі, тымчасове скажыце самі, чым я нядобры чалавек? Аб якой-небудзь кварце гарэлкі я не цануюся. У аўторак Павал на мяне быў зняў крык, што са мною меркавацца не можна. А тут усяго тымчасове было тае крыўды, што я падаў голас за Аляксандра. Раз ён злавіў быў гусака ў сваёй капусце, дык меў права выцяць гусака дубцом. Чорт жа яго ведаў, што якраз бо пападзе па галаве, што ад гэтага тымчасове гусак здохне. Чорт яго тымчасове матару бяры з гэтым гусаком разам. Няхай он, Бог дасць, здохне другі раз. Тут не аб гусаку ход. Тут тымчасове, як той казаў, чалавек павінен праўды дайсці. От што, і скончана дзела, а не то што. Я тымчасове, братка Юлік, кумок ты мой, купіў цябе кабылку. А ты не захацеў барыша паставіць. Дык прыйшлося тымчасове мне ставіць. От, мужчыны няхай будуць сведкамі. Кума дастала каўбасы і сала, то няхай Бог дасць здароўя, то я сам селядцоў прынёс. Налівай, кумок. Як той казаў, нікалі было, нікалі будзе, абы Бог даў, кабылка жарабят вадзіла. Барановіч тут жа яго абнадзеіў. Ты пра жарабята будзь спакоен. Кабыла свае гадоўлі. Я табе благога не пажадаю. Што я, азіят які ці што? Я, кумок, гэтага не кажу. Будзьма здаровы. Дай Божа тымчасове, як той казаў, у добры час выпіць, і каб усё ішло чалавеку на карысць. Дай Божа. Я, кумок, гэтага не кажу, што ты мне благога жадаеш. Калі што тымчасове гэткае скажу, дык няхай са мною добрыя людзі і не гавораць, а мужчыны ведаюць. Праўда, Мацвейка? Праўда, на гэта тут няма чаго лішне гаварыць. Ну, але, і Мацвей кажа, а пры людзях заўсёды лепш усё рабіць. Які дзе інтарэс, дык пры чалавеку яно іначай. Кабылка яна ніштаватая,
І што ты, Юлік, пазваў Светкі, Мацвея і Мікалая, дык ты тымчасовей добры і зрабіў, вядома што. Мы людзі памяркоўныя, не лішні тут у нас, што якое павінна заварвацца. Значыцца, гэтае тымчасове адным словам і больш нічога. Будьце здаровы, мужчынкі. Дай Божа, каб ты з кабылы карысць меў, каб ты, пакуль яна ў цябе і будзе, з яе цешыўся. Вашыновіч дае ўселядца. Барановічыха прынесла яшчэ сала. О, няхай бы тымчасове кума выпіла. Ой, дзе вы бачылі? Мне я тае чаркі ў галаве кружыць. Ой, што там, кумка, што гэта самі? От, давайте тымчасове вып'ем і тады сабе ляжаце адпачываць. На здароўе! Ху, хе-хе-хе! Кабылка гэтая павінна быць добрая. Я і сам гэта бачу. Я яшчэ жараб'ём яе ведаў. А ты тымчасове у мяне будзе заўсёды, як мае быць дагледжана. Лішне перасільваць работу яе не буду, замаладу. Бо што тымчасове за карысць, як у іншага там конь ледзьве каля жолаба стаіць. Ніхто яму не вінават, што ён такі гаспадар. А тым часам у камітэт першы ідзе, каб яму давалі. Чорт таго тымчасове ўсім выстарчыць. Ты, Мацвейка, не думай, што гэта я пра цябе тут гаворку пачаў. Ты мне нічога кепскага не зрабіў, то што я лішне тут буду гаварыць. Дай Божа табе, каб як найлепей. Я чалавек не зайздросны. Давай, Мацвейка, вып'ем з табою, давай. Выпіць то яно можна. Але да чаго ты тутака гэты камітэт прыпяў? Ні да чога я яго і не прыпінаў, гэтага камітэту, і прыпінаць тымчасове не думаю. Я гавару проста. Я не пасаромеюся, каму сабе хочаш у вочы сказаць. Тут няма чаго вачэй заплюшчваць, як гэта іншы робіць. Я не такі. Раз я што тымчасове намерыў, я тут табе хоць што ты хочаш, а выкажу і не буду тут лішне мудраваць. Тымчасове. Праўда ці не, Ну, няхай жа ж мужчыны скажуць, Няхай мужчыны скажуць. А калі мне камітэт памог, дык паспрабуй, пажыві ты гэтак, як я жыву. А тады пазнаеш. А на што мне пазнаваць тое, што да мяне не належыць? Ага. Да цябе гэта не належыць. Вядома, што не належыць, я да гэтага не дапушчуся. Ага. А я гэта сам дапусціўся. Ну, я не кажу, што і ты гэта сам. Ну, дык на што ты крыўдуеш? Я сказаць і не крыўдую. Ну, а як жа? А ніяк. Няхай тымчасове той крыўдуе, у каго якая крыўда, на каго і ёсць, а маё тут дзела старана. Дык чаго ты мне ўсё выгаворваеш? Хто гэта выгаворвае? Ніхто і не выгаворвае. Тамаш захварэў, ляжыць хворы. То дай Божа, каб ачуняў. Ён табе немала добра зрабіў, як пабыў у камітэтчыках. А што ты тут Тамаша ўспамінаеш? Прыйшлося да слова, то чаму не ўспомніць, калі яно так падыходзіць, бо якраз. Што з табою гаварыць? А можаш сабе тымчасове не гаварыць. Ты за Светку пабыў. Як я у Юліка купіў здаровую кабылку, не хворую, як мае быць, то і дзякуй табе. Зроблена ўсё па-суседску. Юлік цябе пазваў, я паставіў барыша, бо мы гэтак у цане сышліся. Што тут лішне гаварыць? Я чалавек тымчасове такі, калі ідзе што не так, я люблю лепш памаўчаць. От што. Што? Чуў ці не? Крываносы Мікалай заўважыў. А аб чым тут, браткі, ход? А тымчасове не аб чым. Дык на што гаварыць адзін насупроць другога?
А жывы чалавек тымчасове можа і пагаварыць. Мацвей памог у гаворцы. О, языка не прывяжаш, няхай мянціць, колькі ахвоты будзе. Ах, ой-ой-ой-ой-ой, які ты ўжо тымчасове святы, а? О, ты за Тамаша пакрыўдзіўся, так? Я Тамашу кепскага не хачу і нічога на яго не скажу. Тамаш святы чалавек. Ён захварэў, ляжыць цяпер хворы, то я ж кажу, каб Бог даў, паправіўся і пажыў яшчэ на свеце, бо чалавеку жыць трэба. На тое чалавек, каб жыць. Усё жывое на тое жыве на свеце, каб жыць, а чалавек яшчэ больш. Ён хоць бы сабе і гэты тымчасове Тамаш. Сахаладзіўся, а чалавек ён стары, от яго і забрала. А што яму суджана, хто яго ведае? Наперад чалавек нічога не можа ведаць, ні я, ні ён, ніхто не можа ведаць, што заўтра можа быць. Гэта як свет светам, гэта заўсёды так, і ніхто ніколі гэтага не перайначыў. Як той тымчасове казаў, вышэй самога сябе не скочыш. Калі суджана памерці, дык нічога і не парадзіш, чалавек, памрэш. А калі суджана паправіцца, дык паправіся, а тым часам цяпер яно хоць і старому, скажам, а пажыць самы раз. Хоць спакою на свеце няма, але яно... вайна перажылася. Яно, праўда, невядома, што яшчэ будзе. У нядзелю на месце гаварылі, што Англія гатова надумацца, ды нас Кітая сунуць, або, скажам, Польша. А гэтая, каб на яе агні, ой, сквапнае горла ў яе, можна сказаць, пражорлівае, а сэрца каменнае. Але калі яно на тое пойдзе, дык можа і адапхнецца гэтае, як той казаў, суседка. Мікалай заўважыў. А як гэта адапхнецца? А хто яе ведае? Ну, каб далей трохі, значыцца, то вельмі ж блізка расселася гадаўка. Калі што якое, дык яна і тут. Яна па апісанню сказанай даўней усё мяцяжы заварвала, дык думае, што і цяпер гэта тое самае, гэта ўсё панская штука. Это ўсё яны арудуюць, каб іх Бог даў, агонь высмаліў там, дзе яны ёсць. Я на работу у двор хадзіў замаладу. Ну, тут яшчэ па адной засталося. Ай, давайте перакулім па адной і пойдзем спаць. Падкруці, Юлік, агонь у лямпе, вельмі нешта пстрыкаць пачаў. Газы, мусіць, мала. Ай, ну, а як? Ад Ганны, можа, якая тымчасове вестка прыйшла? Піша, што жыве нішто. А, вядома, што будзе жыць. От неяк жа будзе жыць. Вышыновіч устаў і пачаў падпярэзвацца. Барановіч сказаў: «Няхай жа табе мая кабыла пойдзецца». Ківаючыся ў бакі ад хмелю, Вышыновіч падышоў да Барановіча і пацалаваўся з ім. Ідучы дадому, Мікалай гаварыў Мацвею: «Ай, Вышыновічава дзяўчына прыгажэйшая за Ганну і лепшая. От, з ёю дык некаму лепш будзе жыць». Мацвей з забыякавасцю ў голасе адказаў: «Можа, яно і так».
Дрэнна аб'езджаная дарога глуха скрыпела свежым мёрзлым снегам пад палазамі. Алесь сядзеў на развалінах, выцягнуўшы ногі збоку над снегам. Клімусь стаяў уперадзе, моцна нацягваючы лейцы. «Пускай яе вольна!» — сказаў Алесь. Клімусь адказаў: «Трэба яе прывучыць да лейцаў. Так трудна аб'ездзіць. О, бач, рвецца!» Жарабіца ускідала галаву ўгору і бегла, жуючы цуглі. Весела імчаўся паабапал саней снег. Клімусь раптам закрычаў: «Эй! Эй-эй-эй, з дарогі!» Сані адно мільганулі за ўзгорак, і на ўзгорку засталася ісці сабе паволі Маня. Алесь адно ўспеў мнагазначнай усмешкай узмахам рукі да казырка прывітацца. Яна адказала на прывітанне такой жа усмешкай. Алесь яшчэ гукнуў: «Пачакай, Маня, падвязём!» Але яна пайшла, мусіць, не пачуўшы. «Вярні назад!» — скамандаваў Алесь. Яна адышлася трохі ад узгорка, пакуль Клімусь прыпыніў жарабіцу, пакуль завярнуўся і дагнаў яе. «Садзіся, Маня!» «Гэта вы куліка ездзіце, ці што?» «Аб'язджаем жарабіцу». «Бачу». Яна была ружовая ад холаду, спрытна ўскочыла на сані, але злавіў яе рукамі, пасадзіў поплеч сябе. Клімусь абярнуўся і весела падмігнуў. «Куды ты, Маня, ідзеш?» «Да Аляксандра». «Чаго?» «А, старыя там яшчэ справы». «А калі назад?» «Хутка». «Я цябе правяду». «Можа, не варта?» «Правяду». «Ну, добра. А дзе ж ты мяне спаткаеш?» «А, буду бачыць, як ісцімеш вуліцаю». Захватвала дух, так імчаліся санкі. Адно кружыўся і бег снег паабапал саней, з-пад капытоў злятаў, дробна пабіты. Маўчалі. Алесь глядзеў на Маню. Яна трохі саромліва глядзела на дарогу, твар у яе быў шырокі, сінявокі, светлыя валасы выбіваліся з-пад канаплянай хусткі. Уся яна вабіла сваёй жаночасцю. І здавалася яму, што яшчэ больш прывабна яна ад таго, што такі гаматны на ёй ватовы кароткі чорны каптан і такая ж гаматная цёплая хустка. Яна павярнула трохі твар да яго і спаткалася з яго вачыма. Бліснулі дзявочым агнём яе вочы, і зноў яна пачала глядзець на снег, захопленая роўным імчаннем. Так моўчкі уехалі ў вуліцу. Яна злезла каля Аляксандравай хаты. Алесь з Клімусём яшчэ праехалі раз па той жа самай дароге. Клімусь спяваў, Алесь быў яшчэ пад улады радаснага ўражання ад нядаўняга спаткання з дзяўчынаю. Нейкая нецярплівасць апаноўвала ім. Нервовы чакаў, каб хутчэй ісці з ёю разам. Яна не бавілася. Ён выйшаў ёй насустрач, і яны пайшлі. Не вельмі лёгка ісці было па неаб'езджанай дарозе. «Чаго ты спяшаеш так, Маня?» «Я не спяшаю. Можна павальней. Работы нагальнай дома няма».
Што ты робіш цяпер? Праду. Буду кросны ставіць неўзабаве. Калі вечарам прыходзь, алезь гуляць. Калі? Хоць калі. Падмёрзлы снег рассыпаўся пад нагамі. Зялёны ядловец сыратліва спатыкаўся пры дарозе. Роўным было снежнае поле. Гаворка не ішла лёгка. Раскажы што-небудзь, Алесь. Што ты робіш цяпер, чым займаешся? Ты раскажы. Што ж мне пра сябе расказваць? Я ж табе гаварыла, праду, кросны пастаўлю, на вячоркі хаджу часам, вечарынкі бываюць. Весела ў нас у Чучанах. У нас у Чучанах дзяўчаты прыгожыя. Алесь глянуў на яе твар. Праўда, што прыгожыя? А ты ж усіх не ведаеш. Ускінула вочы на яго, спаткалася з яго вачыма і больш яшчэ паружавела, сказала: «Чаго ты так прыглядаешся да мяне? Ты прыгожая. Ну, але прыгожая. Ты адно сама сябе не хвалі, але я сама і сябе і ганіць не буду». Абое засмяяліся. Маня зусім весела, Алесь трохі задумённа. Яму хацелася быць блізка з ёю, далёка так прайшлі. Яна сказала: «Хіба вярніся ўжо, Алеська, прыходзь гуляць». «Прыйду. Калі прыйсці?» «Калі сабе хочаш. Гэтымі днямі прыйду. Глядзіш, глядзішка прыйшоў». Развітваючыся, затрымаў яе руку ў сваёй. Скрозь халодныя ад марозу пальцы адчуваў гарачыню яе цела. «Я яшчэ правяду цябе да таго ўзгорку». З радаснаю смешкаю яна кіўнула галавою. Сінія вочы яе слаўна абвеялі яго жаночую пяшчотаю. Развіталіся на ўзгорку, зноў ён затрымаў яе руку, і нейкая маўклівая згода адразу устанавілася між імі. «Прыйду, а я чакаю». Пайшоў назад, ахоплены радаснаю трывогаю нядаўняй блізкасці дзяўчыны і іхнім маўклівым разуменнем адно аднаго. Марознае паветра вясёлым хмелем кружыла галаву, пах ядлоўцу поўніў усё прасторнай прытульнасцю. Хацелася яму спяваць і без перастанку ісці марознаю роўнасцю снегавога поля. Пайшоў хутка і адчуваў, як усё больш і больш узнімаецца ў ім бязмежнае збуджэнне. Дзе гэта быў, Алесь? У Чучанах? Але? Інтарэс які маеш? Але. Садзіся ў сані. Што ты маеш блытацца па гэтым снезе? Алесь сеў. Барановіч цішэй пусціў каня. Ногі ў яго былі пакрыты і ўкручаны кажухом. А я гэта у Ніскавічах быў. Там, казалі, чалавек ёсць, што знае нейкае зелле ад раматусу. І так, калі ў каго ногі баляць, дае нейкія прымочкі. І вам даў? Даў. Такое зелле, што
Я яго і не бачыў ніколі. Разам з каранямі. Мачыць у гарэлцы і нагу выціраць. Але ж я ж, паверыш, ледзьве на сані ўскаціўся, так мне баліць цяпер гэтая нага аж тузая. Ой-ой-ой, да сэрца боль даходзіць ужо каторы дзень. Горш стала ліха яму. Я без валенкаў на двор не выйду, укручваю яе суконкамі. У цяпле заўсёды гэтую нагу трымае, а ўсё роўна нічога не памагае. Ай, трымціць неяк, рве, як бы хто яе свярдзёлкам каруціць. Ой, што ж ты зробіш, што ж ты зробіш? А ляжаць не пробавалі? Каб гэта ў пасцелі даць ёй спакою, можа, яна натруджана вельмі. Ай, яно, можа, гэта і добра было б. Але ж ці гэта ж чалавеку лежыць? Жывы чалавек варушыцца павінен. От я ўжо думаю, у нядзелю ляжаць цэлы дзень, паснедаю і лягу. А вы паспрабуйце з тыдзень паляжаць. О, хто яго ведае. Можа, прыйдзецца так, што каб і хацеў стаць, дык і не ўстану. Ай, вельмі ж разбірае. Здаецца б, на свеце не жыў такая боль. На ноч дык яшчэ горш. Ай, не дай Божа нікому добраму. От... Я проста рвуся, каб рабіць што-небудзь. А тут няможна, я не магу рукі склаўшы сядзець. Я замаладу прывык да работы, я хоць сказаць і не малады ўжо, але яшчэ рабіў бы, каб не нага гэтая. Абы адно мокра і холадна на дварэ, дык боль пераходзіць у спіну. Тады сагнуцца не магу, так і варушуся, як слуп. Шануючы цябе, не магу і портак падцягнуць. А жыць трэба, і рабіць трэба. От, у мяне меншы хлопец, усю гаспадарку ўжо можа ўправіць, але хлопец хлопцам. Калі бацька не паглядзіць, не пакамандуе, дык яно ўсё і робіцца па канец рук. Ты сам гаспадарлівы хлопец, ты сам павінен ведаць. Тут трэба над усім гаспадарскае вока.
Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Дзе гэта быў Алесь? У Чучанах? Але? Інтарэс які маеш? Але. Садзіся ў сані. Што ты маеш блытацца па гэтым снезе? Алесь сеў. Барановіч цішэй пусціў каня. Ногі ў яго былі пакрыты і ўкручаны кажухом. А я гэта у Нізкавічах быў. Там, казалі, чалавек ёсць, што знае нейкае зелле ад раматусу. І так, калі у каго ногі баляць, дае нейкія прымочкі. І вам даў? Даў. Такое зелле, што я яго і не бачыў ніколі. Разам з каранямі. Мачыць у гарэлцы і нагу выціраць. Але ж, я ж, паверыш, ледзьве на сані ўскаціўся, так мне баліць цяпер гэтая нага аж тузая. Ой-ой-ой, да сэрца боль даходзіць ужо каторы дзень. Горш стала ліха яму. Я без валенкаў на двор не выйду, укручваю яе суконкамі. У цяпле заўсёды гэтую нагу трымае, ўсё роўна нічога не памагае. Ай, трымціць неяк, рве, як бы хто яе свярдзёлкам каруціць. Ой, што ж ты зробіш, што ж ты зробіш? А ляжаць? Не пробавалі? Каб гэта ў пасцелі, даць ёй спакою, можа, яна натруджана вельмі. Ай, яно, можа, гэта і добра было б. Але ж ці гэта ж чалавеку лежыць? Жывы чалавек варушыцца павінен. От я ўжо думаю, у нядзелю ляжаць цэлы дзень паснедаю і лягу. А вы паспрабуйце з тыдзень паляжаць. О, хто яго ведае. Можа, прыйдзецца так, што каб і хацеў стаць, дык і не ўстану. Ай, вельмі ж разбірае. Здаецца б, на свеце не жыў такая боль. На ноч дык яшчэ горш. Ай, не дай Божа нікому добраму. От... Я проста рвуся, каб рабіць што-небудзь. А тут няможна, я не магу рукі склаўшы сядзець. Я замаладу прывык да работы, я хоць сказаць і не малады ўжо, але яшчэ рабіў бы, каб не нага гэтая. Абы адно мокра і холадна на дварэ, дык боль пераходзіць у спіну. Тады сагнуцца не магу, так і варушуся, як слуп. Шануючы цябе, не магу і портак падцягнуць. А жыць трэба, і рабіць трэба. От, у мяне меншы хлопец, усю гаспадарку ўжо можа ўправіць, але хлопец хлопцам. Калі бацька не паглядзіць, не пакамандуе, дык яно ўсё і робіцца па канец рук.
Ты сам гаспадарлівы хлопец, ты сам павінен ведаць. Тут трэба над усім гаспадарскае вока. Ведаеш што, пакінь ты гаспадарку без догляду, яна табе ў 2 дні на пшык з'едзе. У мяне от 2 коней. Ты, хлопцы, гэта іх цяпер і кормяць і пояць. Сядзі ты, кажуць, бацька ў хаце, ды не рыпайся, без цябе, кажуць, дагледзім. А я потым разоў 3 у дзень выходжу паглядзець, як ядуць хаця коні. Можа, што не так, можа, што не гэтак, можа, гной няроўна ў хлеве, можа, не падаслана, а можа, замала харчу дадзена. От як, ой, так. Ну, падумай ты сам, не дагледзь папробуй. Што тады будзе, а? Жывёліна ж без языка, яна табе не скажа, што ёй далягае, чаго ёй не хапае, яна табе не паскардзіцца. Гэта ж табе не раўнуючы не чалавек. Ого, гаспадарка без догляду ўсё роўна як немаведама што. Бывала, от, быў я яшчэ малодшы, дык на начлег ездзіў. Адзін раз, памятаю, ноч, як палатно, ясна ўсюды, бела, відната. Раса, як боб на траве, холодная раса і туман, так сабе ўстае, наводдалек над балотам, як малако, густы туман, як сцяна. А мы пасом сабе коні ў зарасніках. Трава, я ж кажу, росная, а для коней гэтая раса лепш як аўса. Конь улетку толькі і аджывае, што уночы на роснай траве. Дык, а што там было? О, што было? Начлег добры. Коні папад'ядалі і адпачнулі. Як раз памятаю, снапы тады вазілі. Як я люблю начлегі, о, як пачаў я з 12 год ездзіць на іх, дык от пакуль сыны на ногі не ўзняліся, тады ўжо радзей ездзіў. Ого, конь табе сам ведае, любіць яго гаспадар ці не. Над коня і над сабаку няма на свеце разумнейшай жывёліны. Дык вось, даўней у мяне быў сабака, чорнай масці. Дык цыгане яго былі злавілі ды завезлі некуды, цэлы год не было. А пасля прыбег небарак з рассечаным вухам. Дзе ён быў? Хто яго ведае? Ён жа не скажа табе, не паскардзіцца, але прыбег дадому праз год. Нікога і нічога небарак не забыўся. Усё як мае быць памятаў. Слухайце, гэта Вашыновіч купіў у вас чырвоную кабылу? Але я яму прадаў. А на што вы прадалі? Я сказаць і шкадую цяпер, што збыў гэтую кабылу, але няхай яна яму здаровая будзе. Гаспадарцы ж, так, калі пойдзецца, дык калі жывёла здаровая, дык і ўсё іншае добра будзе. Хіба не пры нас казана у сям'і, што здарыцца, захварэе хто ці што ці як. Я думаю, калі Бог дасць здароўе, ну, некалі на вясну, калі здароў прычакаю, дык усю дзялянку пад авёс думаю пусціць, няхай расце. Коням авёс патрэбен. Пушчу яшчэ адно канянё на той год. Ад старой кабылы жарэбчыка прадаваць не буду. Жарабца гадаваць буду, няхай будзе свой жарабец. Будзе, як той казаў і сабе, і людзям. Калі я на яго пушчу аўса, дык на гэта і вярну, ён сам сябе аплаціць. Так. А тым часам неяк аж весялей, калі жарабец у хляве стаіць. Ведаеш, у нас ніхто не мае моды
трымаць жарабца. Таму што дурні. Жарабец заўсёды сам сябе аплаціць. О, гэта ж прыбытак, гэта ж жывая выгада. Ай, божа ж мой, божа, як жа мне нага баліць. Ой, ей богу, да сэрца боль даходзіць. Ай, круціць мяне, круціць, цісне, ай, аж уваччу цёмна робіцца. Ай, ведаеш, страшэнна я люблю коні. А што дактары кажуць? Ай, што яны кажуць? От яны гэтак і кажуць. Адзін кажа, што рэпарацыю трэба рабіць, а другі кажа, што і гэта не паможа. Трэба было, кажа, адразу думаць пра гэта. Кажа, што позна, нічога ўжо не будзе. Ай, так, мусіць, і давядзецца век свой звекаваць. От, падлячу трохі, каб не так яна мяне мучыла там. Вясна, цяпло. Ай, тады іначай неяк будзе. А там, пасля вясны, будзе відаць, што і як яно будзе. Некалі давядзецца мне не так яшчэ з нагою гэтаю папакутаваць, але што ты зробіш? Буду падлечвацца як-небудзь. Ай, бач, якая рунь зялёная з-пад снегу відаць каля дарогі, а? Ці гэта вецер здзьмуў снег і прытапталі яго, ці гэта адграбло, што, а? Бачыш ты, бачыш, якая рунь? Уязджалі у вуліцу. Алесь і Клімусь увайшлі ў хату не зусім рашуча. Як уваходзяць спакойныя хлопцы у першы раз у незнаёмую хату, дзе ёсць дзяўчаты. Гарэла лямпа, і дзяўчаты пралі. Бацька Мані Змітрук ляжаў на палатках, паволі сабе пакурваў і зрэдку падаваў з палатак сваё слова, пацвельваючыся з дзяўчатамі. Клімусь увайшоў першым і ўзяў адразу тактыку вясёлага нахрапу. «Добры вечар у хату!» «Добры вечар!» адказалі ўсе ў адзін голас, і дзяўчаты разам глянулі на абодвух. «Алесь прыйшоў», сказала Маня. Усе сталі разглядаць Алеся. Клімуся ведалі ўсе даўно, Змітрок раптам яшчэ больш ажывіўся на палатках. «О, ты, мусіць, Алесь, ніколі ў нашых чучанах і не бываеш!» Клімусь адразу ж адказаў за Алеся. «А мы бываем усюды, дзе толькі дзяўчаты ёсць!» Змітрок аж сеў на палатках. «О, што ты, хлопча, брыдзіш светам? Нашы чучаны стаяць на трэцяй вярсце ад вашага мястэчка, а я цябе першы раз у сваёй хаце бачу». «А хто ж вам, дядька, вінават, што я ў вас ніколі ў хаце не бываю?» «Як гэта? Ну, трэба было тэлеграму даць, што ў вас тут у хаце заўсёды поўна дзяўчат, тады нас бы доўга не чакалі, нас бы адсюль за нос не вывеў бы». «Гэта праўда! А што я не здагадаўся! Трэба
Гэта трэба было добра, кажа. Не тэлеграму, а ў газетах публікацыю пусціць, што ёсць у Чучанах на выбор дзяўчаты, і калі трапіцца добры хлопец, дык нават па сходнай цане льга на першы пачатак аддаць спару, якую замуж. Дзяўчаты зашчабяталі. А от за танна не лішне нас возьмеш замуж. Раней няхай парогі пабіваюць ходзячы. Вы думаеце, для дзяўчат толькі і думак, што пра хлопцаў? Толькі ўсяго і думак, што замуж. Гэта гледзячы, які хлопец будзе. Змітрок звесіў з палатак ногі, не даслухаў до канца дзявочага шчэбету. А яны ж у нас гэтакія. Абы угледзець хлопца, дык гатова за ім на край свету бегчы. О, бач, гунь тая, што каля акна сядзіць. О, як толькі ўбачыла, што хлопцы ўвайшлі, дык аж самлела. Дзяўчына пачырванела. Чаго мне млець? Не бачыла ніколі хлопцаў? Змітрок ніжэй спусціў ногі з палатак. А хто цябе ведае, чаго ты млееш? Табе лепш самой ведаць, як мне старому. А я тут ні пры чым. Дзяўчаты зноў зашчабяталі. Гэта ж хлопцы заўсёды па дзяўчатах млеюць. Так, заўсёды хлопцы за дзяўчатамі бегаюць. Ой, вы, дзядзенька, заўсёды ліха ведаеш, што прыдумаеце. Дзяўчаты зноў зашчабяталі. Змітрок злез на палок і, чухаючы ногі, засмяяўся. Гляньце, хлопцы, а? Гляньце, адно на яе. Аж галава ў яе кругом ходзіць. Прыглядаецца, як на вас. Дзяўчына яшчэ больш зачырванелася, апусціла вочы і пачала моўчкі прасці. Таварышкі за яе ўступіліся. А яна ў нас самая прыгажэйшая. О, яна абы з кім і гуляць не захоча. Думаеце, што? Змітрок усцягнуў на ногі боты і пайшоў на двор. Алесь і Клімусь памагалі ўжо дзяўчатам прасці. Рогату была поўна хата. Змітрок увайшоў, сцягнуў з ног боты і зноў палез на палаткі, курыў, падаваў свае заўвагі, сказаў: «Для вас, дык вядома, з навіны, апараніліся вы трохі, браткі». «Чаму?» «От зараз пачакайце, дык поўна хата хлопцаў будзе, і нават малых панашываецца, адкуль толькі яны і бяруцца. Яно дарма, што малое, як вож. А да дзяўчаты яго ўжо ліха яму цягне. Неўзабаве пачалі сыходзіцца чучанаўскія хлопцы. Пазнавалі Алеся і Клімуся. «Здаровы, браткі! Да чучанаўскіх дзяўчат гуляць? О, бач ты! Здарова, Лесь! Як гэта вы трапілі?» Змітрок падаў голас з палатак. «Як трапілі, дзівак? А як ты блізкі свет аж у астрэйкі дапінаеш да дзяўчат, о, галава?» Хлопцы прынеслі гарэлкі, пачалі частаваць дзяўчат. Сілком прымушалі піць. Дзяўчаты рагаталі, пішчалі, не пілі, тады хлопцы папрыморшчваліся ў мыцельніку на лаве. «Дядька Змітрок, зласце, вып'ем па чарцы». Змітрок спусціў ногі з палатак. «Ад добрага я не адказен». Сышоў на зямлю і умяшаўся ў хлапечы натоўп. Хлопцы прывялі пад рукі дзяўчыну. «Калі не хочаш піць, дык хоць папробуй. А я чапіся. Ну, хоць губы памачы. Не буду. А яшчэ і замуж прагнеш. Адкуль ты ведаеш? Не відаць, ці што?» Пасадзілі дзяўчыну на лаву. Дзяўчына вырвалася, дзяўчаты рагаталі, гарэлку выпілі і паставілі бутэльку на акно.
От табе, Маня, спадкі. Ты тут гаспадыня ў хаце, няхай табе і застаецца. Пустая бутэлька, дзякуй, каб поўная. А чорт з вамі разбярэ. Адну ніяк не ўпросіш, каб выпіла, другая крыўдзіцца, што пустая бутэлька. Эх, от каб музыку дзе справадзіць. Чаму ты, Клімусь, скрыпкі не ўзяў? Ты, здаецца, цяпер на кларнеце граеш, няхай бы ўзяў. Неўзабаве прывялі аднекуль скрыпача. Ён прыйшоў у белых палатняных портках, падпяразаны шырокую папругаю па кароткім кажушку, пацерабіў стрыжаную бараду і падсівелыя вусы і сказаў: «Ну што ж, браткі, граць, дык граць». Зараз жа дасталі яму недзе з метра 2 чаркі гарэлкі. І ён пачаў граць. Змітрок пасміхваўся, лежачы на палатках. Дзяўчаты папакідалі прасніцы, але скокі нешта не ладзіліся. Маня сядзела поплеч за Лесем. Гаварыла: «А я думала, ты не прыйдзеш». Прыйшоў. Прыходзь часцей. У нядзелю прыйду. Глядзіш, каб прыйшоў. Нейкая маўклівая згода і разуменне адно аднаго устанаўлялася між імі. Ведаеш што, Маня? Ну, гавары. Давай цяпер пойдзем па вуліцы паходзім. Не. Чаму? Нядобра. Але чаму? Ну, будуць усе думаць, ліха ведаеш, што гаварыць. Ну, дык што, чаго ты баішся? Няхай гавораць. Гэта табе толькі здаецца, што нічога. Клімусь весяліў усіх. Стаяў пасярод хаты, тлумачыў пра нейкую новую гульню. Гаварыў смешна, смяшыў усіх, падышоў да Леся, а Лесь сказаў яму: «Можа, ўсе гуртам па вуліцы пагуляем?» Клімусь зразумеў Леся: «Зараз усе!» І сказаў усім: «Вечар, як звон, давайце ўсе на вуліцу». Хто згадзіўся адразу, хто не згадзіўся, таго прымусілі згадзіцца. Хата апусцела, шумна стала на вуліцы. Алесь ішоў з Маняю. «Я, Маня, заўтра прыйду». «Ну, прыходзь». «А вячоркі будуць?» «Не, заўтра не будзе». «Ты будзеш дома?» «Каб ведала, што ты, напэўна, прыйдзеш, дык была б». «Напэўна, прыйду». «Ну, дык я буду чакаць. А я трохі пазней прыйду, як сягоння». «Добра». Узяў яе пад руку, адчуў яе моцную руку, гарачую, здаровую, мацней прыціснуў руку да сябе. Яна з жаночым задорам глянула яму ў вочы, ён сціснуў яе пальцы, яшчэ мацней. Засталіся ад усіх адны на снегавой вуліцы, бачылі толькі снег пад нагамі, ноч, на пустым небе адчувалі адзін аднаго. Вярнуліся назад, першымі ўвайшлі ў хату. Бацька спаў на палатках, цішком селі на лаву, нічога не гаварылі. Ён гладзіў яе галаву. Валасы ў яе былі каштанавыя, ушпіленыя 3 грэбнямі, і гэта не спадабалася на адзін момант яму, успомніў Ганніны косы. І раптам прайшло ўсё. Усё забылася. Усё аддагнаў ад сябе, прытуліў Маню да сябе, чуў, як пахлі ружовым мылам яе валасы. Раптам яна апусціла галаву ніжэй і абхапіла яго за шыю рукамі. Ён адчуў задавальненне і зусім забыўся на ўсё, што дзе калі-небудзь было, і моцнае жаданне
з'явілася ў яго, каб стала яна блізкаю для яго і каб разумела ва ўсім яго. І моцнае жаданне гэтае межавацца пачало са смуткам. Ведаеш, Маня, што? Слаўная ты. Ты ж мяне добра не ведаеш. Можа? Ну от, бачыш, а гаворыш? Мне здаецца, я думаю, што гэтак. Раней часу ніколі не трэба гаварыць. Раней якога часу? Ружовая, разагрэтая, яна засмяялася. Я і сама не ведаю. І моцна яны абняліся. Памятаеш, як я у Аляксандра жала, а ты здалёк крычаў: «Мне дзень добры, ну, скажы». Што? Чаго ты маўчыш? Давай памаўчымо. Ну, добра. І ўжо ўвесь час маўчалі, прыціснуўшыся адзін да аднаго, аж пакуль не зазвінелі ў двары галасы. Дзяўчаты пачалі разбіраць свае прасніцы. Трэба было збірацца дадому. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Алесь ішоў з Маняю. Я, Маня, заўтра прыйду. Ну, прыходзь. А вячоркі будуць? Не, заўтра не будзе. Ты будзеш дома? Каб ведала, што ты, напэўна, прыйдзеш, дык была б. Напэўна, прыйду. Ну, дык я буду чакаць. А я трохі пазней прыйду, як сягоння. Добра. Узяў яе пад руку. Адчуў яе моцную руку, гарачую, здаровую, мацней прыціснуў руку да сябе. Яна з жаночым задорам глянула яму ў вочы, ён сціснуў яе пальцы, яшчэ мацней. Засталіся ад усіх адны на снегавой вуліцы, бачылі толькі снег пад нагамі, ноч, на пустым небе адчувалі адзін аднаго. Вярнуліся назад, першымі ўвайшлі ў хату. Бацька спаў на палатках, цішком селі на лаву, нічога не гаварылі. Ён гладзіў яе галаву. Валасы ў яе былі каштанавыя, ушпіленыя 3 грэбнямі, і гэта не спадабалася на адзін момант яму, успомніў Ганніны косы. І раптам прайшло ўсё. Усё забылася.
Усё аддагнаў ад сябе, прытуліў Маню да сябе, чуў, як пахлі ружовым мылам яе валасы. Раптам яна апусціла галаву ніжэй і абхапіла яго за шыю рукамі. Ён адчуў задавальненне і зусім забыўся на ўсё, што дзе калі-небудзь было, і моцнае жаданне з'явілася ў яго, каб стала яна блізкаю для яго і каб разумела ва ўсім яго. І моцнае жаданне гэтае межавацца пачало са смуткам. Ведаеш, Маня, што? Слаўная ты. Ты ж мяне добра не ведаеш. Можа? Ну от, бачыш, а гаворыш. Мне здаецца, я думаю, што гэтак. Раней часу ніколі не трэба гаварыць. Пра ніякога часу. Ружовая, разагрэтая, яна засмяялася. Я і сама не ведаю. І моцна яны абняліся. Памятаеш, як я у Аляксандра жала, а ты здалёк крычаў: «Мне дзень добры, ну, скажы». Што? Чаго ты маўчыш? Давай помаўчымо. Ну, добра. І ўжо ўвесь час маўчалі, прыціснуўшыся адзін да аднаго, аж пакуль не зазвінелі ў двары галасы. Дзяўчаты пачалі разбіраць свае прасніцы. Трэба было збірацца дадому. Назаўтра не было вячорак. Алесь адзін прыйшоў без Клімуся. Бацька Манін стаяў каля стала над лямпаю, глядзеў на агонь. Узрадаваўся Алесю. «А, старая моя на вячоркі сышла недзе, воўну прадзе. Ай, я вот закурваць збіраюся. Часам гэта бывае ў чалавека. Стаіш, як чапля ў вадзе, глядзіш на што-небудзь і цяжка табе вачэй на што-небудзь іншае адвесці. А чаго гэта бывае часамі ў чалавека? Ну, але гэта бывае. Ты гэта да Мані гуляць прыйшоў, мусіць? Да Мані. Ну, то прыйдзецца ж табе, браце, пачакаць. От, давай будзем разам закурваць. А дзе ж Маня? Ой, браце, далёка. Не палохайся, в Амерыку не паехала. Не так далёка, як глыбока, у пограб па капусту полезла. Стукнули дзверы. «Добрый вечер», — сказала Маня. Вытерла руки. Подышла до лямпы и подала Алесе руку. Рука была холодная, мокроватая. «Куды вы, тата, собраліся?» «От, куды-небудзь высунуся з хаты». І пайшоў. Чуваць было, як кашлянуў і плюнуў на вуліцы. Пахло ў хаце шаткаванкаю і куродымам з лямпы. Маня подкрутила больше огонь, взяла веник, подмяла каля печи дробную кору з дроў. «Што ты робіш цяпер, Алесь?» «Малачу». «Што ў вас там робіцца?» «Не ведаю, нідзе не бываю, у хаце сяджу». Помаўчалі. Абодвум хацелася зноў так сядзець, як учора, і нейкая як бы сарамлівасць была трохі ў іх абодвух. «Сядзь, Маня, тут». Маня села.
і прапалі ў іх адзнакі лёгкай саромлівасці. Сядзелі блізка, гаварылі пра ўсялякія нязначныя дробныя рэчы. Шпарка бег час, шмат было выгаварана, за вечар слоў нічога не было сказана пра самае важнае. Але было адчута і высветлена яно само у іх абодвух, і гэта было вядома ім. Алесь пайшоў той вечар дадому радасны і шчаслівы маняю. Ішоў хутка снегавою дарогаю, ад хады і марозу весела захватвала дух. Дома здалося душна, празмерна цёпла ў хаце. Не запальваючы лямпы, стаў класціся спаць. Думаў пра маню. Думаў пра тое, што можа яна прынесці яму сваю жаночую радасць, і доўга не мог заснуць. Хацелася, каб хутчэй прайшла ноч, а там раніцою дамалаціць з Мікалаем авёс і пайсці да Клімуся, разведаць, як капэля. Пайсці да тамаша, разведаць пра леню і камітэцкія справы. Заснуў пад дзень і прачнуўся, як зусім відно было. Усхваціўся. От, заспаў. Маці сказала: «Хіба ты не здароў? Позна прыйшоў. Ці ж гэта першыня табе позна прыходзіць? Галава баліць. А, спаў ты дрэнна, качаўся, ўсё я чула. Нешта доўга заснуць не мог. Глядзі, глядзі, ці здаровы ты?» «Здаровы». Маці паглядзела на яго. «Цяжка мне адной у хаце. Старая я. Мне ўжо і каб лягчэй крыху было, не пашкодзіла б». «Ведаю. Хіба ты ажаніся?» Алесь змоўчаў. «Ты не шукай лішне якое панаватае, бо яна табе жыць спакойна не дасць. Пашукай сабе дзяўчыну простую, добрую, працавітую, каб яна гора людское ведала, каб яна нужду разумела, дык з гэтакаю табе і жыць будзе добра, і ў хаце лад будзе». Алесь памаўчаў і сказаў з нейкаю раптоўную рашучасцю ў голасе: «Я ўжо знайшоў сабе дзяўчыну». «Каго?» «Будзеце бачыць». «Тутэйшую?» «Але». «Ой, прыглядайся ж добра да яе, каб у бяду не ўскочыў». І доўга яна яшчэ гаварыла, тупаючы па хаце. Ён жа пайшоў да Клімуся і прасядзеў там да самага вечара. Мікалай прыходзіў дамалачваць авёс і пайшоў назад. Пад вечар прыйшоў Алесь з Клімусём удвух, збілі два астатнія пасады аўса і пайшлі да Скварчэўскага на капэлю. Дзён праз два зноў хадзіў Алесь у Чучаны. Назад маня правяла яго аж за вёску. Ішлі і гаварылі, як зусім ужо блізкія. Абое адчувалі радасць ад сваёй адно да аднаго блізкасці. Пасля усё пачало ўваходзіць у сваю ранейшую каляіну. Роўна пайшла ранейшая работа. Тамаш ляжаў на палку каля печы,
па самую бараду укрыты сваёю браваркаю. Глядзеў на сцяну і то заплюшчваў, то расплюшчваў вочы. Алесь увайшоў у хату па поўдні. Тамаш перавёў на яго вочы, і твар яго не змяніў спакою сваіх рыс. 2 тыдні не бачыліся, але увесь гэты час ляжу. Страшнае што? Ай, халера яго ведае. Дактары нічога не прызнаюць такога. Закаладзіўся, бо ж яны нічога не гавораць. А як на паправу ідзецца? Як бы лепш трохі. Пахла падмеценаю кагадзе хатаю. У падпечку сакатала курыца. Ай, выгані ты яе, браце, у сенцы, няхай на яе паморак, аж у вушу ляскае, як на тое ліха сышлі ўсе з хаты. Вылез, раптам з-пад браваркі спусціў ногі на зямлю, пасядзеў з паўхвіліны, зноў лёг. Ай, не магу. А так, здаецца, устаў бы ды пайшоў бы. Ай, устаць хочацца, тут сілы няма. Што ж ты зробіш? Ай, каторы ўжо дзень не курыў, адваротна ўсё было. Дай, хіба там, браце, на комінку тытунь. Папробую пацягнуць разоў, колькі можа ад сэрца адляжа. А там і папера недзе павінна быць. Увайшоў у хату сын яго. Здарова, Лесь! Падкруціў вусы, прыгладзіў перад люстэркам валасы. Падцягнуў вышэй халявы. Ну, што чуваць, Алесь? Нічога. А што робіш цяпер? Авёс скончыў. Ой, чорт яго ведае, гэтая гаспадарка душу дастане. Чаму? Самая паскудная справа, робіш, і нічога няма. Неяк іначай трэба рабіць усё. Нанава мераць і рэзаць усё, а? Так? Ведаю. Можа, яно і зусім добра тады будзе, адно, што няма нешта ў мяне хэнці да ўсяго гэтага. Бывала, як служыў я, дык адбыў сваё, а тады ляжы ды пасвіствай. А я і не ведаю і дагэтуль. А дзе ты служыў? У Лунінцы на вакзале, у буфеце. Жылося тады, і піў, і еў, і гуляў, а гэта апошняя справа. Я куды-небудзь усё роўна выеду. Чорт яго будзе тут сядзець. Чаго ты, Алесь, тут гібееш? Колькі ў цябе тае гаспадаркі, што ты яшчэ яе пільнуеш гэтак? Куды-небудзь рушыў бы, і няпраўда, знайшоў бы кавалак лягчэйшага хлеба. Што гэта корпацца веку гэтым гнаі? Каму-ж-небудзь ды трэба корпацца. А на што, канешне, табе або мне? Няхай корпаецца той, хто нічога на свеце і не ведае. Іншы ні да чаго не здатны, апроч як у зямлі корпацца. Таму якраз і добра. Гэта хто да чаго здатны. Закурыў і зноў падкруціў вусы. Тамаш абазваўся. Гэта гультайства. Разбазыранасць. Ой, ты, бацька, хворы, ляжы. Няма за што мяне ўпікаць. Не трэба калатні ў хаце. Не трэба. Я і сам не хачу. Ніколі не хацеў. Я, можа, зараз памру. Дык цяпер яшчэ больш трэба, каб у хаце ўсё добра было. Але не трэба ні пра гэта, ні пра што гаварыць. Тамаш зморшчыў твар,
Востра глянуў паверх каўняра з браваркі. Маўчаў доўга і глядзеў у адно месца. Нудна пахла падмеценым у качэргі смеццем. Дзень яснеў, на столі жаўцелі водбліскі ад снегу. Нудна, сказаў Тамаш. Алесь панура паглядзеў на яго. Нудна, нядобра. Жыць хачу. Ачуняеце. Ой, мусіць, не. Няўжо вам так кепска? Наўрад ці ачуняю. Дыхаць, ведаеш, цяжка. Кінуў на зямлю недакурак. Невядомая раней трывога панавала Алесем. Заўсёды гэтак хвораму здаецца, гэтак заўсёды. Вядома, што ў хворага не можа быць добрага настрою. Ай, чаму не? Бывала, захварэеш часам. Ляжыш, і ўсё ў табе кіпіць, варушыцца, жыве ўсё. Гэта нуда нейкая мяне гарнула. Сын падышоў да ложка. Нічога, тата, забрала моцна, дык вам усё так і здаецца. Самі ж казалі, што лепш трохі ўжо. Яно лепш, але ўсё роўна ратунку, мусіць, няма ўжо мне больш. От праз дзён 3 іначай загаворыце. У вас нават твар пасвятлеў за гэтыя дні. Я гэта ўчора яшчэ заўважыў. Хто яго ведае? Пэўна, што так. Дзіва, што чалавек занядужае. Пайду сечкі ўрэжу. Тамаш паглядзеў, як зачыніліся дзверы, уздыхнуў і сказаў: от, як пагаворыць па-чалавечы, аж лягчэй на сэрцы стане. Стаецца хата, іншаю робіцца, то ўсё нядобра яму. Що бубніць сабе пад нос. Гэта ён, што пры табе, дык загаварыў гэтак. Яно і беднасць не так страшна, як гэтая калатня ў хаце. Хоч за ўсё, каб яно згарэла, калі пазіраюць у хаце адно на аднаго коса. Няма горш. Вядома, што. А тут ліха на яго, як ты ні круці, не пазбавіцца ад гэтага. Колькі жыў, дык усё думаў, некалі па-чалавечы гаварыць хоць адно з адным у хаце сваёй будзем. Ай, ажно ж не дачакаўся. Вы вельмі ўсё да сэрца прымаеце. О, чалавечае сэрца усё прымае. Жывы чалавек іначай не можа. А мне цяпер хвораму, можа, трэба было б, каб яно і іначай трохі было. Нічога, ўсё ўладжваецца. Уладжваецца, гэта я сам бачу. Але мне суджана, мусіць, ніколі добра не бачыць. Я і сам не ведаю, ці павінен я на сваіх дзяцей крыўдаваць. Ён мяне яшчэ даўно быў раз упікнуў, што я яго на свет пусціў. Што ты тут скажаш? Чаго ж не бывае, жывучы на свеце? Адно каб ачуняць мне, дык усё добра. Добра кажаш. Нічога, ўсё заўсёды перажывалася і жылося потом. Кепска было і добра было, а ўрэшце усё добра. Жывому чалавеку ўсё добра, і можа нават усё і патрэбна. Ай, не можа ж быць, каб я яшчэ не ачуняў. От, так як падумаеш, дык і так здаецца. Пэўна, што вы гэта самі на сябе страху нагналі.
У вас зусім выгляд не такі страшны, як вам здаецца. Тамаш захацеў усміхнуцца. Ай, ну што ты мяне цешыш? Паглядзеў на Леся, паволі зажмурыў вочы і пачаў драмаць. Алесь сядзеў нейкі час каля яго, занудзіўшыся нейкай незразумелаю трывогаю. Тамаш заснуў. Алесь выйшаў ціха з хаты. Пайшоў ад рынку, паглядзеў, як рэзалі сечку, папробаваў даваць у нажы. Нешта цягне дрэнна. Старая сячкарня. Пайшоў паволі ў свой бок вуліцаю. Мароз адлягаў, неба цямнела, хмурылася палавымі засцеламі. Пад санямі на вуліцы цішэй скрыпеў снег. Спаткаўся Сабастыян. «Ідзі, Алесь, сала купляй!» «Дзе?» «У Юстына!» «Чаму гэта?» Салам пачаў гандляваць, думае, забагацее. От бо народ!» «Ну, можа, і забагацее!» «Ха-ха-ха! Дзе б бачыў! Хто тут лішне тое сала ў яго будзе купляць, га? Ну што гэта? Горад, га? Горад, га? Гаворка! Уздурнеў чалавек, адразу прашпэціцца!» Сабастыян зарагатаў, пасля твар яго застыў у гумарыстычнай усмешцы, і такім пайшоў ён у свой двор, здаволены нечым, нечага радасны. Пайшоў і чуваць было на вуліцы, загаварыў з нейкім моцна у двары. Харкануў і плюнуў. Алесь пайшоў у гумно ператрасаць салому. Пахла жытнімі снапамі. Узяў вілкі, паварушыў салому. Выйшаў у вароты закурыць. Лёгкі повіў ветру здзьмухнуў тытунь з паперкі, абвеяў мяккасцю твар. Ужо сінелі далі, над паплавамі узнімаўся і плыў атуль вецер, шырокі, мяккі, з сініх і далёкіх лясоў ішоў вецер. І вострая радасць закалацілася ў Алеся. Радасць ад таго, што недзе ў чучанах ёсць блізкая Маня. Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя.
І колькі зноў гаварылі. Можа, і не рада была Барановічага лёсу сваёй дачкі ад гэтых гаворак, а можа, яшчэ больш гордай стала за сваю дачку. Ніхто пра гэта не ведаў, бо Барановічага цяпер, як ніколі раней, старалася не ўмешвацца ні ў якія гаворкі. Яна адно слухала, як даходзілі яны да яе, чула, як пілуюць яны яе матчына сэрца. І яна пытала ў меншага сына: «Ну, дык што ж Ганна казала?» Казала, што, можа, пад вясну, калі Андрэй паедзе здаваць свой дыплём і рыхтавацца далей вучыцца, дык Ганна, можа, да восені прыедзе дадому, а можа і не. Яна й сама добра не ведае. А як жа, хаця, жывуць яны? Добра. Ага, а ці хаця ж глядзіць ён Ганны? Здаецца, добра ўсё. Я ж у іх там 2 дні быў, нічога дрэннага не заўважыў у іх. Ай, на чорта вы, мама, слухаеце гэтых плётак. Я не слухаю, сынок. Але мацерынаму сэрцу ўсё здаецца. Мацерына сэрца баліць. Ай, баліць, дзе трэба і дзе не трэба. Ты, сынок, калі сам будзеш некалі мець дзеці, толькі тады пазнаеш. І нашто, бо яму яшчэ больш вучыцца. От бо маладыя гэтыя цяперашнія. Вывучыўся, дык няхай бы жыў. Дык от бо... Не, яшчэ мала, яшчэ больш. І што яны там навучацца ўжо? Што там ужо за навука гэтакая? Няхай бы ты, сынок, угаварыў там, як яго, каб ён не вучыўся больш. Няўжо ён не можа пражыць з гэтыя свае навукі, а? Ай, ён жа служыць, улетку мераючы зямлю, таксама недарэмна гэта рабіць будзе. Няўжо яму на гэта сышло, што от, канешне, больш яшчэ вучыцца. Гэта ў яго не іначай у галаве закруціла. Або, можа, зводзіць гэта хто яго. Яй, Ганна ж яму не растлумачыць. Яна ж спакойная гэтакая. Ён, можа, што калі і скажа на яе. Дык яна ж назад не адкажа. Не думайце, мама, што іх так можа быць, як у вас. Адзін на аднаго нічога не будуць гаварыць. Калі што якое не так, дык па-таварыску пагаворыць, дагаворыцца, дык чаго ім трэба? Ай, гэта ж, сынок, адно здаецца гэтак. Я жывучы, дык яно потом усяго бывае. Бачыла я і гэтых панаватых, як яны жывуць. Чаго вы, мама, гэтак убілі ў галаву сабе нешта? Самі сабе страху нагналі і ўсё думаеце, ліха ведае, пра што? Калі бо языкамі чэшуць вельмі. Як гэта ўсё дазнаюцца. Ой, ты адно ў сваёй жа хаце сказаў, што на вясну, можа, Ганна прыедзе дадому, калі ён вучыцца ці, давучвацца там паедзе. А тут ліха ведае, што ўжо гаварыць пачалі, гавораць і гавораць. Што гавораць? Ай, што гэта Андрэй зусім Ганну кінуць хоча. Што гэта адно адгаворка, што давучвацца яму трэба ехаць. Каб, кажуць, трэба было ехаць давучвацца, дык мог бы і жонку з сабою ўзяць або пакінуць там на кватэры. Не мусіць гэта, кажуць, зусім ён з ёю расквітацца хоча. Ай, мама, мала што плятуць, языкоў не папрывязваеш. Ай, а як гэта мне слухаць? Вам, мама, і слухаць не трэба. Ай, а калі ўсё гэта праўда?
Не можа гэтага быць. Ганна вясёлая, здаровая, так бы яна інакшаю была б, каб гэта ўсё праўда. Ой, ой, каб жа ўсё добра было, каб усё добра было. Кіньце вы, мама, кіньце. Юлік Барановіч пачаў злаваць. От гэтак заўсёды. Выдумае яку-небудзь злыбяду, а потым аж млее бабская галава. Дурная. Гэта... Што гэта за інтарэс яму браць жонку на месяц, а? Ну, што гэта? Ды яшчэ і бацькоў ашукваць. Не мог бы ён дзе ў горадзе сабе знайсці, калі б ужо на тое пайшло ў яго, а? А гэта, як мае быць, чалавек сталы. Ты пакінь янчыць! Што ты гэтых бабскіх плётак слухаеш, а? На чорта гэта мне, каб была ў хаце гэтакая работа, а? Ну, сціхні ты, сціхні, ды не ўспамінай больш, чорт ведае чаго. Сціхні, кажу табе. Пасля гэтага Барановічыха падумала, што і сапраўды нічога не здарылася гэтакага, што магло б наводзіць на сумныя думкі аб Ганне. І адно калі-нікалі ўздыхала. Ой, каб хаця ж усё добра там у іх было. І паволі рабіла сваю хатнюю работу, заспакойная і маўклівая. Гаворкі ж тыдня ў 2 не сціхалі. Сабастыяніха некалькі разоў гаварыла пад калодзесем: «О, у Барановічавае Ганны, мае вы родныя, не лады з гэтым каморнікам, далі Бог, не лады. Хлопец іхні ездзіў туды, дык гаварыў, што нават Ганна гатова неўзабаве да бацькі прыехаць, бо каморнік вучыцца збіраецца ехаць надоўга. За граніцу некуды паедзе. А ў гэтых жа гарадскіх гэтак, калі куды выязджае, дык і жонку пакідае. Усё як бы да часу. От табе яна і пайшла замуж. Вельмі ж зайздросцілі ўсе, што вучаны, разумны, далікатны. Ай-яй-яй-яй-яй, ну што ж там ужо за золата, а? Ой! Пасля гаворкі гэтыя пачалі заціхаць. Але адзін раз, калі пралі ў Вышыновічавых вечарам, гаворка зацягнулася за поўнач. Кажуць, што вельмі кватэра ў Ганны добрая. Ну, пэўна, што абы ў якой кватэры каморнік жыць не будзе. Ой, ды чаму ж не будзе? Ну, чаму не будзе? Гэта як да чалавека. О, ну, пэўна, што, але хлопец іхні, Барановічаў, гаварыў, што вельмі ж там ужо ўсё ў іх дасканальна. А от Юлька Сымонова таксама заходзіла да іх, як, на суд, калі ездзіла, дык гаварыла, што нічога там вельмі гэтакага і няма. Голыя, кажа, сцены. Адно, кажа, канапка стаіць і дыван перад ёй пасланы. Гэта то ўжо вядома па-панску. Але ж акром гэтага нічога больше няма. Ну, гэты столік адзін. Нават ложка, кажа, няма. Ну, падлога новая ў хаце, вокны памаляваны. Ну, гэтак, чыстенька ўсё. Эй, мусіць, гэта адно гаворка была, што ён шмат зарабляе. Ты, а што ж табе здаецца? Гэта ж усё трэба з капейкі. Ён жа свайго хлеба не нажаў, не намалаціў, а ў горадзе ўсё купіць трэба. Ну, а як паедзе, як той Барановічаў хлопец казаў, здаваць нейкую дыплёму, ты где ён лішне набярэцца? Пакуль жа ж у новым месцы, ды яшчэ вялікім, асталявацца.
Ой, не-не-не, мае сястрыцы, не кажыце. Каб хацеў ён з ёю жыць, дык не адпраўляў бы яе да бацькі. Лепш горш было б, але потом узяў бы з сабою, каб на добры лад. Ой, не кажыце, мае родныя. А я чула, што гэта прыедзе яна на трохі, пакуль ён там знойдзе кватэру і асталюецца, як мае быць. Тады і забярэ яе, а пакуль яна будзе ў бацькі, дык колькі магчыма, дык памагаць ёй, прысылаць будзе ёй грошы. Многа не прышлі, а так, колькі будзе выходзіцца ў яго. Ой, колькі выходзіцца, што гэта ты гаворыш? Каб ён добры быў, дык прысылаў бы і не колькі выходзіцца, а пакінуў бы сабе, колькі выходзіцца. Бо гэтая ж самая Юлька гаварыла, што Ганна ўжо загрубела. Ой, якое дзіва, што загрубела, міленькія мае, яны яшчэ злетку зналіся. Не можа быць, Ганна. А што? Што цяперашнія маладыя? Ні за грэх гэта ў іх не лічыцца, ні за сорам. Ой, а хто яго ведае? Што? От усё. Ой, ну пэўна, што. Казала Юлька, што і твар нават Ганны паблажэў. Не, потом ён яе не павінен пакінуць. Гэта ж адно падумаць, ды гэтакая ж дзяўчына. Ой, гэта нам так здаецца, яму, можа, зусім іначай здаецца. Усякі па-свойму, ну, па праўдзе. Не, мае родныя, гэтакая дзяўчыны адно пашукаць. Сам Вышыновіч злез з печы, пайшоў у мыцельнік, выпіў кварту вады, пасля выйшаў на двор і, вярнуўшыся, пачаў гаварыць. Каморнік. Тымчасове Бог яго святы ведае. Мы нічога не можам гаварыць, бо мы, сказаць, нічога не можам і ведаць. Як яны там жывуць, што ў іх там тымчасове робіцца, гэта ім вядома лепш, як нам. Так што мы тут лішне гаварыць, хто яго добра кажа ведае, можа і не можам. Няхай сабе тымчасове жывуць, якім найлепей. Я адно, што магу тут у гэтым, можна сказаць, дзеле сказаць. Тое, што хто яго ведае, што яно можа тут быць. Часам можа быць, што ці то суджана гэта, ці што, але чалавеку заўсім іншае пачне здавацца, як раней здавалася. Раней здаецца добра, а пасля іначай. Гэта тымчасове і можа быць. Гэты каморнік яе, можа, і не кіне. Хто вам казаў гэта, што, канешне, ён яе кіне, а? Але жывучы, яно ўсё можа быць. А ўрэшце тымчасове чорт яго тут ведае. Ёлік вельмі ж хваліўся. Не то, што хваліўся, але вельмі ж нос угору задзіраў. Няхай сабе як хоча, мы да гэтага нічога мець не павінны. На чорта гэта каму умешвацца у гэты тымчасове інтарэс. Не маё гэта, можна сказаць, дзела, і не хачу тут я гэтых плётак, бо гэта чалавеку жаднай карысці не дае і даць не можа. Ай, да чаго ўся гэтая гаворка? Жонка не сцярпела. Людзі ж, мусіць, ведаюць, калі гавораць. Людзі ж усё, каб як найлепей. Гэтыя твае людзі. Нічога тымчасове гэтыя людзі не варты. Я раз назаўсёды скажу. На чорта мне ўся гэтая работа. На чорта яна тымчасове мне, а? Я жыў і жыць буду без ніякае гэтае тымчасове... Я такі чалавек.
гэтыя бабскія гаворкі заўсёды праз бок, добра кажа, вомігам вылазяць, от што. Пачухаў жывот і зноў палез на печ. Тамаш апрануў браварку і запытаў: «Што на дварэ сёння?» У хаце адказалі: «Галалёд». Тамаш апрануў браварку на рукавы і выйшаў з хаты. Адчыніў з сянец дзверы на двор. Чыста былі замецены сенцы, высыпаныя чвырам. Чвыр ляжаў з мерзлымі камякамі пад лаваю ў запасе. Тамаш выйшаў на двор. З поля ішоў вецер, вороненым крыкам сумаваў хмурны дзень. Тамаш глянуў у адрынку. О, сечка рассыпана, не могуць яны падмесці, глуміцца пад нагамі, а ім і не ў галаву. Узяў мятлу і падмёў сечку да сцяны. Сын унёс вязку саломы. От, усцягнуўся бацька. Дык у хаце сядзеў, ба то яшчэ зноў горш будзе. Без цябе тут падмялі б, чаго ты лезеш туды, куды цябе не просяць? Тамаш выцер рукавом губы. Як я табе велічан зрабіўся. Не ўмешвайся ты, бацька, не ў свае справы. Не можаш памагчы, дык лепш памаўчы. Я ўжо адрабіў сваё. Ну, дык і не пазірай тут коса. А хто гэта пазірае? А што ты тут бубніў, што нядбалы ды няўдалы, каліва там саломы ці сечкі пад нагамі угледзеў? Дык нядобра. Ай-яй-яй, заўбожаеш. Маёнтак прападзе. Ідзі, бацька, ў хату. Тамаш пайшоў за дрынкі. Увайшоў у сенцы, пастаяў. У галаве ў яго кружылася ад хваробы. Ногі ў каленях дрыжэлі, уздыхнуў і падаўся ў хату. Прылёг так у браварцы на ложак, паляжаў хвіліны 3. Не ляжалася яму. Хацелася ўзяцца за якую-небудзь работу, і разам з тым слабасць апаноўвала яшчэ. Устаў, прайшоўся па хаце. Здалося, што усё ўжо мог бы рабіць. Убачыў, што ў вядры няма вады. Узяў вядро і пайшоў па ваду. Кружылася ў галаве, але радасна было яму ісці так паволі з вядром па абгалалёдзелай вуліцы. Перайшоў яе ўпоперак да калодзезя, стаў чэрпаць ваду, паволі апускаў жэрдку ў калодзесь. І адчулася яму пасля 3 тыдняў хваробы ў душнай хаце, як моцна пахне з калодзезя гнілым дубам, вадою. Поле і паплавы нагадаў яму гэты пах, сэрца застукала ў грудзях мацней, радасць жыцця ўскалыхнула яго. Перамагаючы слабасць, выцягнуў ваду, наліў вядро і панёс. Паволі сыходзіў з ледзяной абмерзласці вакол калодзезя. Раптам нага пакаўзнулася, на другой назе адзяржацца не мог і паехаў уніз, упусціўшы вядро з рук. Увесь абліўся і з'ехаў уніз плячыма. Крэкчучы падняўся, у вачах раптам стала цёмна, калючыя вострыя іскры забегалі ў іх. Неяк абмацаў каля сябе вядро, напружваючы ўсе сілы, каб зноў не паваліцца, пайшоў з пустым вядром дадому,
ледзьве дайшоў да хаты. Вядра не мог больш несці, паставіў у варотах, прыпёрся да хатняй сцяны, уздыхнуў разы тры і ўпоўз неяк у сенцы. Доўга мацаў клямкі, каб адчыніць дзверы ў хату. У хаце адразу паваліўся на ложак, і ўсё рупіла яму, што вядро засталося на вуліцы ў варотах. Пачаў зваць сына: «Лявон! Лявон!» Цяжка было яму крычаць. Ніхто не прыходзіў. Зусім стала цяжка крычаць. Маўчаў. І здавалася яму, што гэта не ён, а Лявон паставіў вядро ў варотах. Наўмысля, каб хто забраў і каб пасля ўсё ускласці на яго, на бацьку. Чуў голас востры, грымучы: «Дзе вядро дзелася?» Паварушыўся, каб адказаць, і скоранька прагаварыў: «У варотах на вуліцы, ты ж сам паставіў». Чуваць было пасля, як на двары Лявон гаварыў сястры: «Бацьку горш стала, з гарачкі гаворыць». Вядро вынес на вуліцу і паставіў немаведама на што у варотах. І голас гэты ўваходзіў у свядомасць як нешта незразумелае, цяжкае і калючае. Так і ляжаў да самага вечара ў браварцы. Здавалася яму, што гэта на полі гэтак ціха. Ветру няма, але ідзе аднекуль плынь паветра з ядлоўцавых кустоў і з крушынавых надрэчных зараснікаў, і дымам аднекуль цягне. Можа, гэта дзе за ўзгоркамі пастушкі наклалі агню і дурэюць каля яго. Раптам узнімацца пачаў вецер і пагнаў дым за кусты. Узварушыў чыстую застаялую ваду ў каляінах, дажджавую ваду. Разышліся некуды пастушкі. Адно папялішча засталося развявацца ветрам. А ён сам за лесем сядзяць на мяжы і гаворыць пра гэты вецер, які можа павыдзьмухаць жыта, што кагадзе пасеяна на сыпучай раллі. Але Алесь весела ўпэўнівае, што нічога, зерне добра забаранавана і застаецца ў зямлі ўсходзіць і расці. А яшчэ каморнік паволі прайшоў па полі. Пасля Мацвеіха з Юркам падышла да іх і гаворыць: «Пільнуй, Тамашка, майго хлопца!» І ён адказвае: «Буду пільнаваць! Упільнуй жа хаця яго! Упільную!» Раптам усё гіне, прападае. Хочацца крыкнуць, каб яшчэ сказала Мацвеіха, што ёй патрэбна больш. Нехта за плячо штурхае, і голас, як бы Лявонаў, пасля ўсё сціхла і заспакоілася. Калі паволі расплюшчыў вочы, вечар быў у хаце і слабасць ва ўсім целе. Салодка было ляжаць, не варушачыся, і страшна было паварушыцца. Лявон стаяў над тварам. «Дай я з цябе, бацька, скіну браварку. Крычыш нешта з гарачкі. Можа, заўтра доктара пазваць?» «Пазаві». Даў Лявону скінуць браварку і боты. У палатнянай бялізні здаваўся вялікі, магутны. Адно нерасчэсаная памятая барада псавала панурую прыгажосць твару. Дачка накрыла яго кудзельную коўдраю. «Можа, даць тата чаго з'есці?» Цяжка было адказаць. Сагрэўся і ціха задрамаў.
Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Вечарам у Мацвея сядзеў за сталом Сабастыян і выціраў рукі. Мацвей пёк на прыпеку скваркі і гаварыў Сабастыяну: «Няхай бы ты мыла узяў, а то сала так і не адмываецца». «Нічога, я мыў гарачую вадою. Дзе гэта Мікалай?» «Малоціць у Аляксандра. Да самага цямна? Ну, можа, адхіліўся куды. Што яму, адзін душою?» Зняў з трыножкі скавараду. «Юрка, падсцялі пад скавараду на стол якую-небудзь паперку». Паставіў скавараду на стол і дастаў з-пад падушкі на ложку бутэльку гарэлкі. Сабастыян заўважыў: «О, нашто ты браў аж бутэльку? Хапіла б і паўбутэлькі». «Ат нічога, добра. Зараз жа моя павінна падысці. Салам тут і з каўбасамі ўправіцца». «А якая тут управка? Чаго? Пудоў каля 7 парасюк быў». «Можа, і быў на хібу сала нішто. Хіба каб Мікалай падышоў на свежыну, а то ўдвух піць. Каб яшчэ хто быў, было б ямчэй. Падыдзе зараз». Матвей адаткнуў бутэльку. Сабастыян яшчэ сказаў: «А можа, пачакаем Мікалая? Скваркі астынуць». Раптам увайшоў Мікалай. Гэтак позна малоціш? А не, у Алеся сядзеў. Ну, дык садзіся з намі. Там Алесь на вуліцы. Заві сюды». Мацвей выйшаў і паклікаў Алеся. Юрка падцягнуў пад стол доўгі столак. Селі ўсе. Чарка абышла ўсіх іх 4. Сабастыян гаварыў: «Здаецца, не вельмі і парасюк быў, а за дзень ледзьве ўправіліся». Мікалай запытаў: «А як дайшоў скора?» «Адразу. Што там было калоць? Я яго як муху задушыў». Выпілі яшчэ па чарцы. «Ага, што тут, я ж кажу, было калоць.
Ну чаму, ўсё ж такі пудоў 6 быў. О, пудоў 7 быў. Ну от, бачыш. Што там? Бывала, я ў пісара калоў, дык па пудоў 17 япрукі былі, як звер? Ліха яму. У 4 бралі, пакуль яго, бывала, абложым. Я ўжо і калю спецыяльна, а потым ліха на яго цяжка, пакуль яго ўкладзеш. Самае цяжкае гэта аблажыць яго, бывала, аж пена у яго з роту падаць пачне. Што ж, гэтакі з'яд звярына. Не дай Бог. Ведаеш, бо трэба адразу кідацца на яго. Ну, пэўна, што адразу, каб не даць яму раз гэтае расчомацца. Тады яго цяжэй браць. Раз, памятаю, калолі. Я, Галяш нябожчык і Мірош Грыцюсевіч. Ды неяк не ўзялі яго адразу, дык ён на мяне вопцас, калі кінецца, і раскочыў цераз мяне, ды на двор. Тады загналі мы яго ў куток, ды паленам па лбе аглушылі. Тады адразу шылам чок і скончана музыка. Мікалай заўважыў: ну, гэтага няма чаго раўняць да якога-небудзь 7-пудовага. Памаўчалі. Сабастыян павесялеў, увайшла Сабастыяніха, Мацвей падаўся ёй насустрач. О, раздзявайцеся, братавая, ды садзецеся з намі. Сабастыяніха падсела да стала. Я вам, братавая, скажу тут перад усімі, горна мне. Выпілі яшчэ па чарцы. Горна? От гэтага самага Парасюка яшчэ нябожчыца карміла. Што я параджу? Нічога не зробіш. Сабастыяніха ўздыхнула. Ой, добра, кажаце, братка, нічога не парадзіш. Сабастыян падаў голас. Як той казаў, гэтак яно ідзецца чалавеку, як-небудзь трэба ж жыць. Год за годам дзеці падрастуць. Сабастыяніха сказала: дзеці. Дзеці? Што дзеці? Дзецям так небаракам, хоць прападай. Вам, братка, хіба удаву якую пашукаць, ці што? Сабастыян таксама памог. Хіба, браце, што ты думаеш? Так жа, як гэта жыць адно, падумаць, дзеці, як боб, дробныя. Сабастыяніха пайшла ў мыцельнік парадкаваць мяса. Запахла ў хаце перцам і гарчыцаю. Сабастыян вылез за стала. Пайсці каню закінуць. Мацвей пачухаў шыю. Ах, хто яго тутака ведае. Правёў Сабастыяна на вуліцу. Унёс у хату бярэмя лому. Седзячы на лаве поплеч з Алесем, Мікалай выкалупліваў саломінаю з зубоў. Мацвей падышоў да Алеся. Кажуць, жаніцца будзеш? Адказаў Мікалай. А дакуль жа яму хадзіць так? Што, не пара? Дзіва, што пара. Ці няма як у хаце? Здаецца ж, гаспадар сам. Дзіва, што? Алесь устаў. Падышоў да печы, узяў з комінка запалкі, закурыў. Зноў сеў поплеч з Мікалаем. Мацвей загаварыў. Ай, сам не ведаю. Сабастыяніха перабіла. Нічога іначай не будзе. Алесь умяшаўся ў гаворку. Няхай чалавек робіць, як самому лепш здаецца. Ну, няхай, але ж парадзіць і трэба. Тады Мікалай адказаў. Парадзіць у меру. Тут самае важнае што? Гаспадаркі глядзець, каб у хаце парадкам усё рабілася,
дзяцей трэба даглядаць, гэта самае патрэбнейшае, бо што ж тут іначай? Алесь адказаў: «Вядома, што гэта самае важнае, тут справа сямейнага ўсталявання». Мікалай падумаў і сказаў, перамагаючы стомленасць ад малацьбы і хмель ад выпітай гарэлкі: «Калі у чалавека сям'я, дык тады трымайся. Аднаму вядома, што вальней. Адна галава не бядна. Дык, па-твойму, лепш сям'і не мець?» Не то, што... Алесь раптам адчуў прыліў хмельнай узбуджанасці. «Ды ты заўсёды гаворыш гэтак. А што ты такое на зямлі сярод людзей? Жывеш от, малоціш у Аляксандра. А што ты зробіш для жыцця, а? Ты для сябе жывеш, адзін». Але я вольны, куды захачу, туды пайду. Аднак жа нікуды не ідзеш, а дзень пры дні да самага цямна малоціш у Аляксандра, а Аляксандр потом больш вольным сябе пачувае за цябе. Як гэта? А так, што ён урос у жыццё ўсімі каранямі, што яму, ён жывучы гаспадаром пачуваецца. І па горла задаўлены ўсім. Ну, добра. А калі ты пойдзеш калі-небудзь, як сам кажаш, брадзяжыць, ну, паходзіш ты па свеце, а тады што? Што ты зробіш такога? Ай, а іншы хто, распладзіўшы сям'ю, што зробіць? Ну, от, Матвею цяпер і прыйшлося хоць што хочаш. Што хочаш? Матвей праз год, які вызваліцца ад усяго, і ад патрэбы супроць сваёй волі жаніцца, і ад таго, што дзеці недагледжаны, і ад чаго ты сам хочаш. А памрэ хіба? У камуну пойдзе. Будзе рабіць і жыць, і галава не будзе балець пра ўсялякія непатрэбныя чалавеку дробязі. Ну, а от ты чаму ж не ідзеш сам? Дык от мы з ім разам і пойдзем. Ах. А я пайду сабе на новае месца куды. Дарма, што ты гаворыш, што нявольны я. Я не кажу, што ты нявольны. Ну, кагадзе ж гаварыў? Гаварыў, што не можаш ты ніяк сабе ўзяць у галаву, як гэта вольнаму адчуваць сябе, ні брадзяжыўшы, ні жывучы аднаму, як вецер. Можа, і не магу. Хто яго ведае? Ай, пад вясну пайду куды ў свет. Усяго табе добрага. А гэтаксама і табе. Я волю бачу ў сабе. А я ў сабе. Не мінеш ты мае волі. А можа, і міну. Цяжка нам уведаць адзін аднаго. Гэта было падобна да трывогі. І абышло гэта ўсіх у познюю раніцу. Больш холадна аднёсся да гэтага белабароды Павал. Ён ішоў па вуліцы з рэзгінамі за плячыма. Юлік Барановіч паіў каля калодзезя коні. Убачыў Паўла, аддаў яму дзень добры і, выдзьмухваючы з вусоў жытні пыл, гукнуў: «Чуў? Што? Тамаш памёр. Калі? Кагадзе што сканаў? Ну, о, вечны спакой
О, такі сканаў. Хварэў здорава. Вышыновіч дзеля гэтага выпадку прыйшоў папоўдні да Барановіча. Вечны спакой. От, жыў чалавек, жыў, рабіў, да і сканаў. Нічога чалавек не парадзіш, як бы тымчасовей не жыў, а уміраць трэба. Хоць разарвіся, а нічога не зробіш. Ай, так усяму жывому на раду напісана. І Вышыновіч уздыхнуў. Барановіч сказаў: «От, гаварылі на яго усяк, а ён, потом, каб яму лёгкае паляжанне на тым свеце, добры быў чалавек, разумны і сумленны. Вядома, жывучы ўсім не ўнаровіш, але крыўды, дык сказаць, нікому ён і не зрабіў. Жыў, можна сказаць, па-чалавечаму. Я і сам, бывала, часам з ім сашчаплюся паспрачацца, а потом кепскім словам няма за што яго і успамінаць». Убачыў жонкі на вачах слёзы і пачаў моўчкі закурваць. Жонка заплакала мацней. «Ай-яй-яй-яй! Бывала, мой Божа, і малады ж быў. Ой, я была нашмат малодшую за яго, а ён старэйшы. А потом і гулялі разам. Ой, як жывога бачу. А гэта ўсё прайшло, ўсё мінулася, як нічога і не было. Як бы і не патрэбна нічога, а нічога не засталося». Барановіч уздыхнуў. От яно, жывецца. Вышыновіч сказаў: «Тымчасове яму сказаць і не лішне дрэнна жылося пад старасць. Дзеці выраслі, а ён цяжкая работа і не рабіў. Старасць, сказаць, не лішняй кепская была. Ну, няўжо ж, каб ён да самае труны рабіў гэтак, як замаладу, а? Якое яму там дабро было, а? Што там за дабро ўжо такое было? Чаму? А не лішне яго небараку і дзеці і глядзелі. Я ж ведаю, раўлі, як на што ліхое, не паважалі яго ўсё ж як бацьку. А тымчасове гэта было. Ну, то якая ж там старасць добрая, а? На ліхога казана гэтакае дабро. Ён адно, што не скардзіўся ніколі нікому, бывала, ўсё маўчыць пра гэта, або калі успамяне, дык доўга гаварыць пра гэта не будзе. А ён і не лішне любіў надакучаць каму». Барановіч падумаў і здагадаўся. Разумны быў чалавек. Разумны. А тымчасове хто што пра гэта тут будзе спрачацца. Дарма, што і я часамі, што бывала, вазьму ды і скажу на яго. А кажуць, што Алесь з Клімусём прыйшлі, як ужо абмылі яго і заявілі, каб ні папа, ні нават свечак і не было. А пэўна, што яны гэта зробяць. Дзіва што. А я тымчасове не ўручаю, але гаворкі пайшлі, што Алесь распарадзіўся, каб і звону царкоўнага не было. Я такі тымчасове зранку і думаў, прыйдуць да мяне, каб пазваніць ці не. Ну, а як? А так, не прыйшлі. Ну,
трохі неяк нядобра. Гэта ж чалавек. Нядобра, нядобра. А што ж ты з імі зробіш? Аднак далей пакінулі бедаваць пра гэты інтарэс і пайшлі глядзець котную авечку. Пасля Вышыновіч спаткаўся на вуліцы з Мікалаем, запытаў яго з нячэўку: «Не ведаеш, хто труну будзе тамашу рабіць?» «Адкуль мне ведаць?» «Курыць маеш?» «А во іду да лесе закурваць». Вышыновіч увайшоў за ім услед у хату. Сталі закурваць. Ой, тымчасове, от жыў Тамаш і памёр. Вечны спакой. Алесева маці загаласіла: «Ой, гэтака самай мой нябожчык. Яшчэ і здаровы, здаецца, быў. І раптам яго хвароба нейкая зламала. Жыў і дабра не прычакаў. Усё спадзяваўся небарака да самае смерці. Ой. А гэта Тамаш працаваў, рабіў, стараўся. А калі ён тое дабро бачыў, ай, Божа ж мой Божа! Божухна мой Божа!» І яна моцна заплакала. «Каб мне яшчэ, здаецца, хоць колькі гадкоў на свеце пажыць. Ай, жаніся ты, Алеська, аблягчы ты маю старасць». А тымчасове, але пора табе, сынку, жаніцца. Каб Бог даў усякаму гэтакага зяця, я табе адкрыта перад усімі скажу. «Ну, але, сыночак, от чуеш, от і людзі кажуць». «Ціха вы, мама». Старая села на лаву і, усхліпваючы, выцірала фартухом слёзы. От тымчасове. Цяпер, хто яго ведае, ўсё неяк як бы і добра. Спакойна стала, усталёваецца, як мае быць. Што так халасцяку, можна сказаць, жыць, га? А жанатаму, нябось, тымчасове не тое, ой, не тое, зусім у хаце іначай. Я тымчасове сам быў маладым, сам ведаю, сам гаспадар. Дастань яшчэ тытуню, а? Папера ў мяне ёсць у кішэні, газета, дзякуй. Дык от жа тонкая. Ну, тонкая. Робіш цяпер, дзе Мікалай? Гэтыя дні не. Ага. Ну, а як тымчасове жывецца? Жыву. Дык чаму добра, кажа, не, жывучы і робячы, дык яно тымчасове і жывецца. Тут жа не то, што гэта, як той казаў, гэтае, от што. Мікалай усміхнуўся. «Ну, пэўна. Дык яно ж тымчасове гэтак». І пайшоў з хаты. Гледзячы, як старая ўсё яшчэ ціха плакала і несучы ў сабе нейкае радаснае адчуванне сіняга зімовага дня. Сіняя ноч стаяла каля дзеравяных сцен, і спакой яе быў чулым і глыбокім. Пахла ноч сном голых дрэў і сінімі адценнямі хмурнага неба. Вільготны снег паволі падаў на белую зямлю. За сцяною ў суседнім садзе зімавала абклёванае дробнымі птушкамі сухое зелле. Святло
вузкаю істужкаю падала на яго праз аконца, што высечана было ў адным бервяне ў сцяне. Лямпа ў адрынцы вісела на тоўстым дроце і прытульна свяціла на стружкі, дошкі і чорны ў кутках ток. Пахла смалою і габляванымі дошкамі. У вясёлым святле лямпы гаспадарліва свяціліся Себастыянавы вочы. Мікалай габляваў смольны кант у тоўстай дошцы. Плечы яго варушыліся пад рудою жакеткаю, голас быў сталы, словы павольныя. От, бо хвоя моцная была, гэта ж гэтакія дошкі. Тут не то, што з паўтарачак, каб з цалёвых труну збіў, дык трымала б не то, што 3, а 4 аршыны зямлі. Себастыян стараўся надаць свайму голасу як мага больш адценняў жартаўлівасці. Добра, кажа, і з цалёвых, каб збіў труну, дык на тамашоў век хваціла б. Але твар у яго быў халодны. Цеплыня і агонь гарэлі ў ім у глыбіні. Але, смераючы дошкі, заўважыў: «Вы часта берацеся за гэбель?» Себастыян перш памаўчаў, пасля сказаў: «Раз у год, часцей не бяруся, а то яшчэ радзей. Я некалі замаладу, як у нябожчыка, бацькі навучыўся сталярству, дык ад таго ніколі не бяруся. А гаспадару ўсё трэба ведаць. Што ўмець меж, дык за плячыма не насіць меж. Я і цяслярствам магу займацца». Стоячы каля зачыненых дзвярэй, Мікалай закурваў. Алесь усё вымяраў дошкі. Доўга яшчэ будзе цягнуцца ноч, пакуль не засінее дзень, і пакуль будзе гатовы тамашу апошні дар жывой зямлі і блізкіх людзей, пахучая смалою труна. Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Стоячы каля зачыненых дзвярэй, Мікалай закурваў. Алесь усё вымяраў дошкі. Доўга яшчэ будзе цягнуцца ноч, пакуль не засінее дзень, і пакуль будзе гатовы тамашу апошні дар жывой зямлі і блізкіх людзей, пахучая смалою труна. «Ох, снег ідзе», — сказаў Мікалай.
Але адлежны снег. Добра будзе гэткім надвор'ем дол капаць. Як гэта пазалетась была пісарыха памерла, дык я капаў. От бо было надвор'е, мароз, скавыш, каб не ўзялі бутэльку гарэлкі, ды прапалі б. Мы гэта з Аляксандрам капалі. Ой, колькі я за свой век людзям магіл папакапаў. Некалі табе выкапаюць, чаго ты так баішся? Аддзякуюць. Ды выкапаюць, на зямлі ж валяцца не буду. Цяпер, кажуць, у гарадах дык не хаваюць. А як? А так, паляць. Паляць? А гэткія, кажуць, ёсць не то печы, не то так нешта прыстроенае гэтакае. І знаку няма. Ха, адно ж мене попелу застаецца. Ай, а я згадзіўся б, каб мяне спалілі, а не закопвалі ў зямлю. О, тады ўжо ўсё роўна. Чорт яго ведае, як гэта з чалавекам. 3 аршыны зямлі наваліць. От чалавечы лёс. Жыве. Дым з мікалаевай папяросы востра запах па ўсёй адрынцы. Себастыян дастаў з кішэні капшук. Закуры, Алесь. Давайте. Это ў цябе, Алесь, бацькаўскі варштат застаўся. Бацькаўскі. Твой бацька таксама быў добры рамеснік. Працавіты быў чалавек. Як гэта вы з Тамашом кампанавалі гэтак адзін стары, другі малады? Кампанавалі. А ці праўда, што Тамаш усё скардзіўся на старасць? Як? Ну, зайздросціў табе, што ты малады, жыць, кажа, хачу, а тут старасць, от бы быў чалавек. А, праўда, дзядзька Себастыян. Скардзіўся, жыць хацеў. Яму трэба было яшчэ пажыць. О, дзіва, што трэба. Усякаму чалавеку трэба пажыць. Мікалай узяў у рукі пілу, прысеў і сказаў: усякаму? Не ўсякаму. Ёсць гэтакія, што адно паскудзяць жывучы. Паскудзіць свет, псуе кроў людзям. Дык гэта не шкада. Гэтакага, каб прыйшлося і забіць, не грэх. Не грэх? Не. Себастыян падумаў і сказаў: можа, яно і гэтак. На свеце гэта, як чалавеку здаецца, што грэх, а што не грэх. Хто гэтыя грахі устанавіў? Моўчкі пачаў габляваць. І Мікалай з Алесем паселі на дошку і пачалі гладзіць яе бараном. Себастыян гаварыў: от, сястра моя Наталля, або хоць другая Наталля, ну, братавая Матвеіха. Адна з сухот памерла, а другая таксама не дажыла свае пары. А чаму не дажыла пары? Чаму памерла? О, хто ведае? Сухоты, усялякія хваробы. А чаго гэта? Жылося, скажам, дрэнна. А чаго жылося дрэнна? Нехта ж потом вінават, што некаму жывецца дрэнна. А як гэта,
каб не было каго ці, можа, там чаго вінаваціць, што нехта умірае, а не жыве. От табе тут і праўда. Шукай тут праўду. Па-мойму, гэтак. Ты, Мікалай, от быў на вайне аж некалькі год. Забіваў ты там ці не, а? Забіваў. Але гэтак, каб сам ведаў, што от забіў чалавека. Гэтак. Ну, і што ты думаў тады? Нічога не думаў. Бо, можа, за тым, што гналі цябе, каб забіваў, а каб от так сам, ведаеш, ну, каб сам. І сам забіваў. Калі было. Ну і што? Ай, адно баяўся пасля, каб не папасціся. Бо ўсё роўна ж каралі б, а тым часам вельмі горна было б, бо сумленне ў самога перад сабою было чыстае. Я от, як тут гавару перад вамі, ведаў, што праўда ва мне была. Чуў гэта і цяпер чую. Ведаю. І нічога. Нічога. Не папаўся і спакойны быў. І нічога цяпер не думаецца? Ніколі. Думаю адно, што удалося і добра. А калі гэта было? Даўно. Яшчэ зусім маладым хлопцам быў. Перад прызвамі яшчэ. Яшчэ як у бацькі жыў. А жыць там лішне не было на чым, дык за парабка застаўся ў двор. Вядома, што гэта у двары парабак. Я рабіў усё, як мае быць. Тое, што ад мяне трэба было, дык я стараўся, каб абы як не было. Бо сказаць, любіў я страшэнна работу на полі, а здаровы быў малады. О! А там быў аканом, які ўсё хацеў выслужыцца, ды ўсё даносы рабіў. Ні ліха, ні бяды, нічога там у нас у парабкаў і не было, а ён усё нагаворваў. Дык як прыйдзецца расплата, дык нам і не дадуць колькі рублёў кожнаму. У таго, кажуць, паўморга дрэнна зарана, у гэтага коні недагледжаны схуднелі, у трэцяга прагул вялікі. Ну, ведаем мы, што нічога гэтага няма, што ўсё гэта работа аканом, але ж нічога не зробіш, не дадаюць пенсіі. Мы туды і сюды, нічога не памагае. А ён, бачым, праз нейкі час пачаў выслужвацца. Падвысілі яму пенсію, далі памочніка. Ах, каб ты згарэў! Гэта нехта робіць, а нехта на яго рабоце выслужваецца. Ну, мы тут і згаварыліся прыкончыць гадзіну, хлапнуць, каб і духу не ўказаў. Ну, так мы удвух і узяліся за гэта, толькі удвух і ведалі, самі нікому нічога не гаварылі. Ай, нас 10 чалавек жыло ў фальварку, дзе ён жыў. А кожную суботу ён за 2 вярсты ездзіў конна да пана ў двор на дыспузыцу. От, пасля работы мы і заселі ў кустах, узялі гіру і чакаем. Пайшоў якраз дожджык, пад восень справа была. Зусім прыцемак быў, як ён ехаў сабе паволі. Тут мы яго ў кустах на дарозе і прыкончылі.
іраю ззаду у патыліцу, дзяўбануў і ўсё. Прывязалі коня за куста, каб адвязацца мог, а самі нішачкам дадому. Як нічога і не было. Павячэралі і у карты селі гуляць. Ну, як заўсёды ў суботу, каб падазронасці ніякай не было. Конь праз гадзіну, якую адвязаўся, і прыйшоў на атаву за садам. Тут яго ўбачылі, паднялі гвалт, ушушукаліся і найшлі таго ў кустах. Пападрыжэлі мы, гадоў 2. Усё скрабло на сэрцы, каб як не выявілася. А пасля усё прайшло. Ніхто нічога так не дазнаўся. А то яшчэ, як у салдатах служыў я. Плюгавенькі быў у нас гэтакі падпрапаршчык. Смаркатенькі, смярджучым здаваўся нам усім. Гэта ўжо у першую рэвалюцыю. Раней дык пагонамі ўсё сваімі казыраў, а гэта чуючы, што пагонаў недалюбліваюць, без іх пробаваў франціць. Тады сама што армія пачынала разбягацца, а палкоўнік у нас быў, хоць і палкоўнік, але свой хлопец. Сам нават рэвалюцыйную работу вёў раней. А тады, як гэта ўсё было, дык нагаворваў нас усё супроць Керанскага. Рэвалюцыянер быў, а гэты падпрапаршчык усё яшчэ трасца яму выслужваўся. Ці, можа, якая-небудзь іншая думка была тут у яго, халера яго ведае. Нас некалькі чалавек увесь час яго недалюблівалі, не паважалі, бо вельмі ж дурны быў. Дык ён на нас усё нагаворваў палкоўніку, што мы супроць рэвалюцыі, што мы з дому, нейкія хутаранцы, цяпер кажуць кулакі. Дык нам выгадна гэтае царскае там ці якое. Ну, з'есці хацеў нас халера. Усякімі спосабамі паклёпы ўзводзіў, зняпраўджваў словы, хто што скажа. А гэтакая зараза была паршывая, гнілая. Тут у чым крыўда была? У тым, што зняпраўджана ўсё. Калі я дык парабак з ног да галавы за рэвалюцыю. А ён гэтак нагаварыць здолеў, што яму і паверылі. Каб гэта праз гадоў 2 ці праз год пазней, дык забралі б як міленькага, а тады дык палкоўнік наш і глядзеў на нас коса. Пакуль пасля сам не ўбачыў, што ўсё гэта паклёп. А той, усё выслугоўваўся, ці халера яго ведае, што яму і нядорага была рэвалюцыя, аб справе ён і не думаў, але брахаў і брахаў. Дык мы таксама яго цокнулі. Не ўспеў змыцца, і скончана дзела. І спакоен? Спакоен, спакоен. Зноў Мікалай адышоўся ад дзвярэй, стружак на голы пол і стаў закурваць. Уверсе над дзвярыма праз шчыліну упала мяккая сняжынка, раставала на гарачай Мікалаевай руцэ. І яны ўсе ўтрох сышлі са стужак на голы ток да дзвярэй закурваць. Себастыян адчыніў дзверы, глянуў на ноч. Цемень была замест неба. Пасля лямпы яшчэ цямнейшым здавалася ўсё, толькі ў асветленай лапе непрыкметна было. Снег падаў радзей, злепленымі камякамі ападаў з голых ігруш напроціў варот каля плота. Гэта яшчэ, мусіць, твой дзед Алесь садзіў гэтыя грушы. Але бацька расказваў. Я іх, як і запамятаю, дык ўсё гэтакія ж стаяць. Але снег тамашу дарогу выбелеў. Памаўчалі. Себастыян зноў сказаў:
А от потом, добра кажа тое самае, ці хавай ты яго, ці спалі. Ай, усё роўна не ўстане. Не ўстане. Чаго лезь зажурыўся? А так сабе. Тамаша шкадуеш. Шкада. Ён вельмі з табою кампанаваў. Усе аж дзівіліся, як малады ўсё роўна быў. Алесь маўчаў. Які дзіўны быў чалавек. Себастыян прайшоў па двары, глянуў на вуліцу. На вуліцы відней, здаецца, сабакі недзе далёка брэшуць. Невядома, калі хаваць будуць. Хто гэта? Цёмная постаць прыпынілася каля Себастыяна. Клянусь, ці што? Ён. Алесь тут? Тут, хадзі сюды. Учатырох увайшлі ў адрынку. Клямусь расчырванеўся, расшпіліў ватовую картовую жакетку. Чаго ты ходзіш? Дадому іду. Позна. Калі скончыце? Пад дзень скончым. Марудзіце. Себастыян жартаўліва пакрыўдзіўся. Эй ж ты, марудзіце. Гэта я так. Галава, марудзіце. А я з рэпетыцыі іду ад Скварчэўскага. Ужо за поўнач, 1 гадзіна. Заходзіў да тамаша. Ай, у галавах свечка гарыць. Сястра яго Рыгорыха паставіла. Прынясла і паставіла. Галосіць на ўсю хату. То яшчэ стане на калені моліцца, усю ноч, кажа, буду маліцца. Галосіць, што нават свечкі няма, дажыўся, кажа, Тамаш. Стаіць перад ім на каленях і валасы на сабе рве. Ай, народу поўна хата. Бабы і старыя спяваюць царкоўныя песні. Пад поўнач пачалі трохі разыходзіцца. А Лявон што робіць? Лявон клапоціцца ўсё. Прыгаварыў Вышыновіча яшчэ з нейкім дол капаць. Вышыновіч прыходзіў маліцца па тамашу. На каленях перад ім памаліўся, заплакаў і пацалаваў тамаша у нагу. У белых панчохах ляжыць Тамаш. Себастыян панура сказаў: жывучы, дык найбольш у лаптях хадзіў. Гэта у белыя панчохі убраўся небарак. Эх, ты, жыццё чалавечае! Ды кажаш, Рыгорыха галосіць. Але успамінае ўсё, як жыў Тамаш. А як жыў? Ай, выкалупвае ўсё, што калі было. І што? От, калі не еўшы быў, калі не піўшы, як жаніўся, дзяцей хаваў, як жылі ў хаце, як сварыліся, як мірыліся. Клямусь памаўчаў, аддыхаўся. Адзін раз убачыў быў, што ў мяне кніжка за папружку засунута. Так ён на ўсю вуліцу запытаў у нейкага: ці бачыў ты, кажа, каб трымаць на пупе кніжку і чытаць. І сам рагоча. Жартаўлівы быў. Ну, я пайшоў. Зачыніліся дзверы. Ноч
маўчала за сценамі. Усё гэта таксама свяціла лямпа. Гэтаксама пахлі смалою стружкі і дошкі. Зноў заспявалі два гэблі, стукаў малаток. Яшчэ прыцімкам скончым. Дзіва што. Эх, як яно ўсё робіцца. Тамаш, Тамаш, эх! Нагнуўся аж да самай дошкі абвіслымі вусамі і выкалопліваў з гэбля стружкі. Твар у яго цвёрды, абдзьмуты вятрамі, халодны, і нічога, здаецца, не можа адлюстравацца на ім. Тое, што жыве і кіпіць недзе далёка ў глыбіні. Зноў загаворыць Сабастыян: «Сырыя дошкі! Калі ты іх, Алесь, пілаваў?» «А гэта не мае, Лявон прывёз яшчэ ў дзень учора». «Ай-яй-яй, сырыя! Як ты не даганяй, усё роўна некалі ўлетку Тамаша хата рассохнецца». На яго век хопіць. Алесь гулка стукае малатком, заганяючы новыя цвікі ў сырыя дошкі. Пад самы ж дзень з усходу пачаў ісці вецер. І пасля таго, як шмат сваёй неабмежаванай людзьмі дарогі прайшоў ён, з'явілася над светам сонца. Жорсткім зрабіўся снег і калючым, дзень стаў шырокім і халодным бляскам твару свайго рассяваў ён і дробніў чалавечыя думкі. Пустым быў халодны бляск яго і дробным звон мёрзлых далей. Халодная бель. У той дзень зямля прымала ў сябе Тамаша. Яна была раскапана і разварочана рыдлёўкамі і ломам у адной нязначнай мясціне сваёй. Буйны жвейры гліна чырванелі сярод абязвечаных зімою бяроз у чыстым полі. На 3 аршыны ўглы падчыніла зямля недры свае і маўчала цяжкасцю кожнай жмені пяску перад холадам усіх недарэчнасцей свету. 3 аршыны пяску упарта чакалі. І нічога не трэба было больш чалавеку. Захаладзіўшыся ў дрэннай адзежы ў лесе, не баяўся цяпер холаду Тамаш. У летняй картовай жакетцы, у адных тонкіх панчохах, якіх ніколі не бачылі ногі яго, ляжаў ён цяпер у гэтым калючым паветры, сярод голых дрэваў, сярод сотняў людзей, пад халодным сонцам, у замарожаным свеце. Паркалёвая падушка была ў яго пад галавою, а ў падушцы мята і чабор. Адзіны дар, які адно і магла прынесці старая сястра яго у гадзіну найвялікшага трагізму брата свайго. Яна глядзела на халодны твар, гэтакі белы ў рамцы сіваватай барады. Твар быў на ўзроўні з насыпаным каляям жвірам. Апошні раз на вяку сваім пахлі хваёвыя дошкі труны, а яна, старая, зморшчаная ад холаду, стаяла над гэтым тварам, не глядзела на людзей, не слухала іх і ўсё галасіла: «Ты бывала ж, ты малы, босы і голы мёрз, ды бывала ж ты галодным быў, а ці памятаеш ты, братка, як ты ў маладосці хворым ляжаў, а не было табе
на макавае зерня, чым паправіцца. А калі ты, Тамашка, хадзіў па суседзях 6 злотых пазычыць на падатак, а як не дастаў гэтых 6 злотых і нудзеў на парозе седзячы. Ой-ой-ой-ой-ой, а як еў ты крупнік незабелены. Ай, а як коня не меўшы, нёс ты на плячах жыта у млын, ды паваліўся на дарозе. Ай-ай-ой-ой-ой. Ды малады ж ты быў, ды прыгожы, а дзе ж твая прыгажосць дзелася, а куды ж твая сіла уцякла? Ай-яй-яй, ды бывала, прыйду я да цябе, мы, дык вот як парадзімся мы з табою, ды панудзімся і пагаруем удваіх. Ай-ой-ой, а з кім жа я цяпер слова роднае скажу? Ды чаго ж ты, родны мой, уцякаеш ад нас? Ды чаму ж ты не пажыў яшчэ з намі? Можа б ты і добра якога прыждаў бы. А нашто ж ты, даражэнькі, гараваў гэтак многа? Ай-ой-ой-ой-ой. А чаму ж ты маўчыш, Тамашка, га? Тамашка, Тамашка. Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. А ці памятаеш ты, як падзверадзіўся быў за работаю, а як пра светлыя гадзіны за работаю не бачыў, а як не спаў ты ўлетку, а як аслабеў ты раз быў, робячы не еўшы, а як сваю нябожчыцу хаваў, ай-ой-ай-ой.
Ды чаго ж ты выбраўся ад нас у гэтакія халады? Ды якая же зямелька табе цяпер халодная? А чым жа мы табе не дагадзілі, Тамашка, Тамашка? А каб ведала я, ды не адыходзіла б ніколі ад цябе. Ой, нашто ж гэта на свеце усё робіцца гэтак? Ой-ой-ой-ой-ой, ды хоць апошні раз я нагледжуся на цябе. Яна ўпала каленьмі на снег, перамешаны са жвірам, і прыпала губамі да яго твару. «Паднімайце труну», — сказаў Мікалай. Яе адвялі пад рукі і паднялі на руках труну невысока над зямлёй, падсунулі бліжэй да ямы. Празрыстаю бураю зыкаў закружылася паветра. Мядзяныя зыкі музыкі доўга жылі ў халодным бяздонні зямлі і неба. І яшчэ ледзьве сціхлі яны, як нервовы жаночы голас парушыў замарожаную цішыню. І от, у гэтую апошнюю хвіліну мы кажам яму наша «Дзякуй» за тое, што ён быў маладым сярод нас усіх. Волька! Яна стаяла на накіданай мёрзлай гліне і гаварыла. І апошнія словы яе зноў заглушылі мядзяныя зыкі. Яны высаблялі ў сабе усю магутнасць свету і ўсю яго слабасць. І вялікасць усіх вялікасцей была ў гэтых зыках. Тады пачаў гаварыць Алесь. Раптам жаночы голас востра рвануўся ў халодным бляску. «Не накрывайце яшчэ! Дайце мне наглядзецца на яго!» Старую падтрымалі пад рукі і накрылі векам труну. Твар Тамаша назаўсёды быў закрыты ад людзей. Глуха і цяжка стукала мёрзлая зямля па труне ў глыбіні ямы. Хлопцы адышліся на край могілак і ігралі. Вольга затульвала свой кароткі кажушок, адыходзячыся да музыкантаў. Алесь раптам адчуў, як нейкая пустэча на некалькі хвілін напоўніла яго, як бы што адарвалася ў ім. Глянуў на белабародага Паўла, той, прыгнуўшы плечы, стукаючы па мёрзлай дарозе цяжкаю палкаю, паволі ішоў з могілак. Глянуў на музыкантаў. Твар Клімуся прыкмеціўся яму выразна. Як сканалі апошнія зыкі музыкі, Алесь вострым зіркам акінуў насып гліны і снегу. От і усё. Яны стаялі вечарам каля Алесевай хаты і адчувалі на тварах мяккія ўздыхі адлежнага ветру. Мікалай трымаў у руках цэп, выдзьмуфаў пыл з вусаў, атрэпваў з жакеткі асцюкі. Алесь курыў, глядзеў. Клямусь варышыў каленьмі, моцна стоячы на нагах. Алесь гаварыў: «Да вясны, значыцца». Мікалай паволі адказваў і заўважаў: «Да вясны. Надакучыла». Ці, а дзе не надакучыць? Ай, дзе надакучыць, адтуль пайду.
гэтак лепш. Абы адно пад вясну падбарэцца адразу пайду. За Бабруйск падамся, я там некалі на рабоце быў, а там улетку, як пачнецца касьба, далей падамся. А на зіму? Тады тое будзе. Гадоў праз 2 ці праз 3 зноў сюды з'яўлюся, можа. Цікава тады будзе паглядзець, што са змены тады ў вас будуць, бо гэта кот, як сядзіш на адным месцы, і на тваіх вачах усё робіцца, дык і не прыкмячаеш нічога. От, тамаша пахавалі. А колькі тут за гадоў 3 зменіцца. О, якім ты тады будзеш. Тады і ты пастарэеш. Ну, пэўна. А яшчэ праз 3 гады якія, дык ужо і цяжка табе будзе гэтак брадзяжыць. О, тады тое і будзе. Заставайся тут. Чаму? Даму зямлі, асталёўвайся. Куды ты павалачэшся? Жыві от. Звыкліся неяк усё роўна, як ты і радзіўся тут ужо. Прыйду яшчэ. Яшчэ асталююся, будзе час. Пасля немаведама, як будзе. Калі жывы чалавек, дык і ўсё будзе. Яшчэ я жанюся і на зямлі насяджуся. А жэнішся тады, як агрыбееш. Ай, не агрыбею яшчэ. А калі пастарэе трохі, дык тады якраз добра і жаніцца. Калі адно і застанецца, што сядзець на адным месцы з жонкаю, а цяпер у самай сіле добра і пагуляць па свеце. Упусціш, пасля не вернеш. Ніколі. Што, неправда? Гэта як хто думае. Гэта то і праўда, што як хто думае. Вядома, што адзін любіць тое, а другі гэтае. Я куды-небудзь у горад або на работу якую вялікую прымацавацца паспрабую, каб і рабіць весялей было, як у гэтым заплеценым павуціннем Аляксандравым гумне. Ай, надакучыла, размаху якога-небудзь хочацца, ну, што гэта, Што гэта, нічога няма цікавага? Цупай гэтым цэпам і знаку ніякага няма. Тут каб ж гуло ўсё, дык гэта была б работа, а то што, ой, як той казаў, саматужніцтва. Слухай, што гэта на цябе сягоння найшло гэтакае, а? Я заўсёды гэтакі ці адно сягоння. Пачакай, зробім, што і тут будзе ўсё гусцей, і ўсё гэта, як ты кажаш, павольнае цупанне прападзе. А, братка, калі ж душа не дазваляе мне сядзець доўга на адным месцы, такім ужо стаў я. Цягне мяне, цягне. Закурыў. Пайду, ад пылу ачышчуся. Прайдуся па вуліцы, можа, куды на вячоркі укачуся. Пайду. Пайшоў, варушачы кантовымі плячыма жакеткі сваёй. Клямусь заўважыў яму ўслед. Вясёлы хлопец. А чаму ён слаўны? Добры, хлопец. Хадзім куды, а? Куды? Да волькі давай зойдзем. Давай. На змрочнай вуліцы было пуста. У адлежную імглу падала цьмянае святло з вокон. Волька была дома. Сядзела на
нізенькім, пазвязваным дротам крэсле перад лямпаю і чытала. Узрадавалася Алесю, Клімусю стала ім насустрач, паціснула рукі. «Што ты чытаеш?» «А, от тут артыкул. Праблемы мястэчак. Эканамічны нарыс. Зацікавілася самым загалоўкам. А ты, Алесь, шмат чытаеш?» «Мала. Дрэнна. Сам ведаю. Часу няма. Всялякай работы і гаспадарка, і ўсё. Адзін я. Трэба што-небудзь прыдумляць, нельга гэтак». «Ну, а я што зраблю?» «Дык вось, пачала чытаць гэты артыкул. Ведаеш, цёмна на вуліцах ціха, а навокал пад снегам балота, на балоце брадзячыя сабакі выюць, а тут царква маўчыць, могілкі недалёка, а на гэтым пляцы саматужныя загатовачныя шавецкія майстэрні, на суседняй вуліцы 2 ці 3 краўцы, далей хаты, гумны са снапамі, прысады, поле». «Што ты хочаш сказаць?» «Ну, глуш гэтакая, людзі жывуць». «Ну?» «Апярэдзілі самі сябе. Поле гарэ худым канём, у лапцях ходзіць, а сам душою сваёю, ці, як тут сказаць, культурны». «Ты думаеш?» «Думаю. Адно варта як найхутчэй гаспадарку павысіць. А от плюе ў хаце, каля стала седзячы сабе пад ногі, от табе і культура. Пакіне зараз пляваць, адно каб як лапці хутчэй скінуў, от нябожчык Тамаш». «Тамаш быў дзіўны чалавек, што раўняць». Пачала чытаць, от». Задумалася, помаўчала. Потым зажурылася бляскам вачэй. «На лета вучыцца. Хоць што вы сабе хочаце?» «Добра. Камандзіруем». «Нейкай большай работы хочацца. А чуеш, што пораху мала, нічога гэтак не будзе, няможна гэтак». Прайшла па хаце. Усміхнулася Клімусю ў твар. «А ты як?» «Чорт яго. Гаспадарыць буду». Засмяяўся. «Я да навукі тупы. Я абух». «Жартуеш?» «Ну, буду павялічваць капэлю, каб з музыкай жыць, хіба каб на якія музычныя курсы». «Маладзец, што зайшоў, Клімуська. А калі твая сястра прыедзе?» Волька жартаўліва сказала. «А я думала, што ты па мне ўздыхаеш гэта. А можа, і па табе. Дык відаць жа, неўзабаве прыедзе. Ты што, закахаўся? Ну, прызнавайся, чаго там?» «Ну, калі закахаўся, дык што там?» «Ну, то чаго ты баішся прызнацца? Эх ты, хлапчанё!» «Закахаўся». І засмяяўся. Падышоў да стала, узяў кніжку, пагортаў і палажыў назад. «Расцеш ты на лес гледзячы. Абы здаровы расту». Зноў засмяяўся. «Ну, а ты, Алесь?» «А мяне смерць Тамаша страсянула ўсяго. Ніколі не думаў, што гэтак выб'е мяне з каляіны. Я як сам не свой. Ведаеш жа. Нічога. Добра. Усё пераверну. Мікалай крываносы на вясну пойдзе куды-небудзь вялікай работы шукаць. Гадоў праз 3 ці 5 зноў, казаў, з'явіцца тут. Дык каб не пазнаў ён тады ні вуліц гэтых, ні людзей. Маладое пакаленне падрастае, лягчэй ваяваць усё робіцца. Эх ты!» Жартаўліва ўзяў Вольку пад руку. «Ну,
Дык каб адправілі мяне на лета вучыцца, чуеце? Ну, добра. Глядзіце ж. А ты, Клямусік, не сумуй па маёй сястры. Зараз прыедзе сюды. Ай, хлапчанё ж ты, хлапчанё. Алесь казаў, ён яшчэ от возьме ды жартаў не пазнаўшы, пасватаецца да яе. А можа, і пасватаюся. А што ты думаеш? Можа, і табе варта жаніцца, пасталееш, хто цябе ведае? Волька засмяялася. Бач ты, якія парады пачаў даваць. Сват, давайце па вуліцы павалучымся, ціхі цёплы вечар. Хіба куды на вячоркі закоцімся? Давайце, бяры мяне, Клямусік, пад руку. А мне адстаўку падавацца, ці што? А ты з другога боку. Пайшлі на снежаную вуліцу. Калыхаўся сіні змрок над чорнымі хатамі і дрэвамі. Трэба было яшчэ адгуляць вяселле. Маня і сама гаварыла пра гэта, бо не хацела адмоваю крыўдзіць бацькоў і брата. Алесь гаварыў, каб зрабіць гэты вясельны абед пасля, праз нейкі час, калі ўжо гэтак трэба, але ўсё ж згадзіўся. Маня прасіла яго не псаваць добрага настрою яе родным. Алесь адчуваў вялікую змену ў сваім жыцці. Перажывалася мяжа між дзвюма часткамі жыцця. Пачыналася новае, невядомае раней. Цяпер больш як раней усялякіх думак з'яўлялася ў Алесе. Гэтак, мусіць, і дзед мой, і бацька перажываў. Думаў іначай, а перажываў, мусіць, нешта падобнае. Усё падобна. А што я зрабіў, каб змяніць жыццё, каб іначай жыць, каб не быць ва ўладзе горкага бацькаўскага лёсу? Бо дрэнна жыў бацька. Ён быў задумённы і гэтак, як ніколі раней, сталы ў гэтыя першыя дні. Шмат гаварыў аб усім з Маняю, адчуў з горасцю, як шмат чаго ў ім не зразумее яна, і ўпартая думка апанавала ім. Неяк іначай жыць, каб мела яна час вучыцца і зраўняцца з ім, і ў гэтыя хоць кароткія алі горкія хвіліны вобраз Ганны мучыў яго, не даваў яму спакою. Пасля з пашаною думаў пра Вольку. А пасля прайшло ўсё гэта, пратупілася. Знікла. Прыйшла радасць блізкасці Мані. Сілу і добрае сэрца адчуў у яе. Хадзіў з ёю на адчыненыя сходы ячэйкі, хацеў, каб здружылася яна з Волькаю. І новыя жаданні дзейнасці і працы апаноўвалі ім. Маці гаварыла, цяпер, сынок, на вясну трэба думаць пра новую хату. Вельмі ж старая гэтая, яшчэ дзедаўская. Ён адказваў, добра, мама. А сам усё думаў пра гэтыя мацерыны словы. Маня запытала раз, чаму ты неяк невыразна гаворыш маме пра хату? Адказаў, невядома, як будзе. Чаму? Можа, на вясну будзем перамерваць усё, і зямлю, і пляцы. А ў вас жа мералі ў гэтым годзе? Адзін кавалак мералі, цяпер усё нанава. Як ведаеш? І глядзела з вераю, з сілай і каханнем у вочы яму.
Гэта было апошнім адвячоркам. Цямнелі праз вокны дрэвы. Неба адчувалася высокім, прасторным. Пачынаў ісці з поля вецер. Алесь прыгалубіў Маню, гладзіў па валасах. Хацелася гаварыць ёй пра тое, як разам будуць зжываць гразь і крыўды жыцця, як гэтая бацькаўская хата пакіне па сабе чорную памяць. Пачаў гаварыць ёй. Доўга гаварыў. Ты нейкі, як бы сумны, Алеська. Не, так. Настрой у цябе гэтакі, зажурыўся. Пройдзе. Не заўсёды ж быць вясёламу вельмі, я гэта ведаю. Усміхнулася ціха, слаўна, як бы вінавата неяк. Будзем жыць, Алеська. Добра ўсё будзе. Добра. Будь весялейшым. Буду. І павесялеў. Павесялелі абое. Смяяліся. Чаго ты сумаваў, Гагадзе? Успомніў быў бацьку. Думаў пра хату гэтую без падлогі, пра тамаша думаў. Бывае гэта з чалавекам, ведаеш. Цяпер пераламалася юнацтва. Поўным стала яно, на поўдні сваім стала. Слаўна мы пажывём з табою. Слаўна. Ты верыш у гэта? Бачу. Добра. Ведаеш, я думаю, што не будзе ў нас тых дробных непрыемнасцей, якія не давалі жыць нашым бацькам. Я рада, што з табою. Яшчэ гаварылі шмат, доўга. Пайшлі да волькі. Ішлі змрочнаю ціхаю вуліцаю, з поля дыхала ветрам, мяккім, шырокім. Абвяваў вецер твар, весяліў сэрца, сінеў змрок вечара. Каб хутчэй вясна. Шмат яшчэ вёснаў будзе. Глянула з падзякаю яму твар. Выклікала ў яго радасную смешку. Пайшлі шпарчэй. Што там у нас цяпер дома робяць? Не адвыкла яшчэ. Не то што, а вось думаецца. Бацька твой вясёлы. Так, гэта ён гаваркі гэтакі. Калі бяда якая, дык паспявае, пасмяецца, хоць на сэрцы каты скрабуць. А мой бацька не гэтакі быў. Калі што якое нядобрае, дык бывала нудзіць і маўчыць. Ішлі поплеч. Цесна адно пры адным. Як у ногу мы ісці злаўчыліся. Трэба ж, гэтак будзем ісці вялікую сваю дарогу. Слаўную дарогу. Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя.
Гаворкі цяпер сталі выразнымі і нават як бы трывожнымі. Усе здагадкі былі адкінены. Усё было вядомым і даўно вырашаным. Бо ўсе бачылі, як па поўдні Ганна прыехала да бацькі. Фурман, які прывёз яе, заехаў у двор і папасваў там каня больш гадзіны, а пасля выехаў. Нават нейкімі як бы сакрэтнымі сталі гаворкі. Вестка абляцела ўсіх. І от тады Вашыновічыха пайшла да Барановічавых пазычыць сіта, муку прасеяць. «Дзянь добры?» «Добра здароўе. Як маецеся?» «Дзякуй. А як вы?» «А, жывом паволі. А што ад Ганны чуваць? Ці здарова хаця, можа, пісала што?» Барановічыха злосна паглядзела на Вашыновічыху і адказала: «Нічога, Ганна здарова, сёння прыехала ў госці». «А, ці бач. Але? Ага, а ці надоўга ж?» «Можа, да канца зімы, бо Андрэй паехаў у вялікі горад давучвацца. Дык пакуль там асталюецца тое ды сёе». «А, бачыш ты, давучвацца паехаў, ага. Ну, няхай Бог памагае, ага. А як жа хаця выглядае Ганна, як маецца?» Ганна выйшла ў кухню. Твар яе трошкі зблажэў ад таго, як быў раней. Трохі на ім ляжалі сляды здарожанасці. Усмешка яе была ціхаю, задумёнаю, адзнакі нейкай новай, невыразнай сталасці былі ў постаці яе. «Дзянь добры, цётачка». «Дзянь добры, дачушка. А як жа гадуешся?» «Добра». «Ага, трошкі паблажэла». Маці растлумачыла: «Гэта з дарогі». Вашыновічыха дасканала абгледзела Ганну, папытала, колькі каштавала гэтая сукенка, што на ёй. Выказала думку, што, мусіць, улетку яна зліняе. І, забыўшыся пра сіта, пайшла дадому, дзе чакала яе Сабастыяніха. Выразна не відаць яшчэ, але, мусіць, такі загрубела Ганна. Ага, мусіць, такі ўжо. А наколькі прыехала? Кажуць, што да вясны. Ага. Ну, а там вясною будуць гаварыць, што да зімы засталася ў бацькі. Як табе, суседка, здаецца, га? Будзем бачыць. І тут пачалася доўгая гаворка, поўная здагадак, усмешак. А пасля Вашыновічыха ўспомніла бледны, здарожаны твар Ганны, яе сталасць і спакойны зірк ласкавых вачэй і змоўкла. Успомніла абед на яе вяселлі, сваяўство і сказала Сабастыянісе: «От, мы гаворым, а хто яго ведае, што там у іх робіцца? Ага, у чужую душу ж не залезеш. Але яно відаць. Ага, нічога не відаць яшчэ. Дзе ж гэта ёсць так, каб адпраўляў да бацькі жонку, пажыўшы з ёю гэтак мала? А ты падумай, хіба за гэтакі кароткі час могуць яны разлучвацца, а? Каб, скажам, хоць праз год які? Ай, цяперашнім светам можа ўсё быць. Не ва ўсіх, не кажы. Ай, дай Божа, каб усё было добра, як бы я гэта благога ім жадаю. От дзівачка ты, суседка, ну, дзівачка ж. От паглядзіш, што пад вясну яна паедзе. Ну, ды дай Божа, я тут
Богу душою нявінна. І пайшла, злосна гледзячы на Вышыновічыху. А дома суседкам гаварыла: «О, мусіць, саўсім Ганна прыехала, бо Вышыновічыха вельмі ж стараецца давесці, што пад вясну паедзе. Вядома, нейка цётка яна ёй даводзіцца. На яе месцы я гэта гаварыла б, так што тут такая ўсё ясна і вядома, няма чаго больш гаварыць». Аднак прагаварылі да самага цямна, а вечарам, управіўшыся дома, сышліся зноў гаварыць. А Ганна тады, як пайшла з хаты Вышыновічыха, адышлася да акна і глядзела ёй услед. Радасная трывога апаноўвала яе. Як ехала яна сюды, маўчаў паабапал дарогі хваёвы лес, адлежная сінь стаяла над ім, пахнуў мокрым мох, ледзяніўся ядловец кроплямі вады, і гэтакая цішыня і спакой, безутрапёнасць панавалі паабапал дарогі. Хата як бы змяніла твар свой. Усё было такім самым і не такім. Над печкаю вісела пазвязаная ёю ж самую некалі восені цыбуля, сухое каліё вяргіні тырчэла перад вокнамі на вуліцы ў агародчыку над абледзянелым снегам. Віхрастая страха суседняй хаты на другім баку вуліцы нагадвала выгляд ветранага дня. Яна заўважыла, што бацька з нейкім непаразуменнем маўкліва паглядзеў у вочы ёй. «Гостя прыехала. Раздзявайся ж, можа, змерзла, едучы». Не, тата, сёння цёпла». А маці адразу заклапацілася і заплакала. «Ай, паблажэла ж трохі. Ой, чым жа цябе частаваць, госцейка мая, ты ж тут кагадзе сама гаспадыняю была». І пачала ставіць усяго на стол. «Ой, я бы хаця ела ты». Пасля ўсё гаварыла, усё асцярожна распытвала. А тут, ведаеш, усялякія гаворкі пайшлі. Плёткі ходзяць. Ой, каб толькі чула ты, што гавораць. Бацька, грэючы рукі каля печы, перабіў: «Ат, пакінь ты! Мала што мянцяць языкамі. Няхай сабе, горлаў не пазатыкаеш». «Ай, ды няхай сабе! Але ж вельмі крыўдна. Чорт іх бяры». «А што гавораць, мама?» «Ды от, гавораць». І доўга гаварыла маці, выцірала рогам хусткі слёзы, непакоілася, што Ганна мала есць. «Ты ж зусім схуднееш, дачушка, калі будзеш гэтак есці». Бацька, не адыходзячы ад печы, сказаў: «Ну, няхай сабе яна здарожылася, няхай пачне, тады будзе есці». Так, сапраўды, то хіба ты, Ляша, паспі трохі». «Уночы пасплю, мама, хоць пагавару з вамі». Пасля думала ўсё пра гэтыя гаворкі. Непрыемна было, нядобра. І непрыхільнасць нейкая была да Вышыновічыхі, калі прыйшла тая і пачала распытваць. Пад вечар пайшла з мацераю ў гумно набіраць мякіну. Дастала мацеры з пограба буракоў. Пасля засталася адна на прыгуменні. Ішоў сіні змрок з поля. На агародах сінеў снег. Каля гумна на ўзмешку растаў з адлігу снег, вузкая стужка зямлі чарнела каля самай сцяны.
Каліва травы жаўцела з-пад снегу, нізенькая, сашчыпаная птушкамі. Ганна стаяла адна, глядзела ў сінь белых прастораў. Вечарам у хаце пачала гаспадарыць, давяла матку да слёз. «От і добра, што ты пайшла замуж, а ўсё ж, ай, хто яго ведае?» «Ну што вы, мама, на чорта вы верыце гэтым плёткам, а? Мяне ж злосць бярэ, ну на што гэта вам? Не пра гэта я. Была от дома за гаспадыню. Гэта адно госцею стала, і добра яно і горна, неяк мне старой. А гэта што гавораць, дык добра бацька кажа, горлаў не пазатыкаеш, абы адно няпраўда была ўсё гэта». Тады Ганна разлавалася. «Не гаварыце, мама, больш гэтага. Ліха ведае, якою дурною выдумкою мучыць і сябе, і мяне». Маці пачала ставіць на стол вячэру. Адчуванне прытульнасці грэла Ганніна сэрца. Брат жартаваў, смяяўся, гаварыў з бацькам аб сечцы з жытняй саломы, у якую занадта шмат пушчана было канюшыны. Ганне ён сказаў: «От я цябе заўтра сечку рэзаць пастаўлю». А яна адказала таксама жартам: «А чаму? Пайду і буду рэзаць». Маці не зразумела жартаў. «Куды ты пойдзеш? Нарэжу цябе з цябе». Бацька засмяяўся, устаў, апрануўся, пайшоў з ліхтарняю глядзець коней. Кашляў, ходзячы па двары: «Хіба ты, Ганна, спаць лажыся?» «Пасяджу». «Адпачывай, адпачывай, здарожылася ж». А я не ўтамілася. «Ай, так здарожылася ж моцна, сама ж казала. Ай, нічога, тата». Хацелася ёй узяцца за якую-небудзь работу. «А дзе гэта скрынка гэтая з-пад лавы дзелася, што вяргіню на зіму у яе выкопваем?» «А, вынеслі недзе на двор». «А вяргіня?» «Вяргіня, забыліся выкапаць. Не ў галаве было, то тое, то сёе, забыліся. От бывала, як ты глядзела». «Ай, чаму ж вы? Яна ж змерзла». «Ну, што ты зробіш?» Пайшла з кухні ў цёмную хату. Падышла да акна. У агародчыку на змрочным снезе чарнела каліўё мёрзлай вяргіні. Назаўтра Юліку Барановічу было дрэнна з нагою. Ой-ой-ой-ой-ой, вільгаць гэтая, адліга. Ой, дык яно і горш. Мусіць, надоўга гэтакае надвор'е, каб на яго агні. Хоць холадна, але як суха, дык яно лепш. Ай, каб яна спярунела гэтая жытка, каб яна, Бог даў. Ой, Божа ж мой, Божа, можа, жыццё закончу.
Хіба тата гэтак баліць? Ой, баліць. Сядь, хоць пасядзі каля мяне, дачушка, а? Ніколі ж гэтак не балела яшчэ. Ай-ой, хоць ты канай вазьмі. Усю раніцу ён стагнаў, укруціў нагу суконкамі, укрыў кожухом і стараўся не варушыць ёю. Пад поўдзень сцішыўся і задрамаў, а пад вечар зноў пачаў стагнаць. Я вам, тата, натру нагу спіртам. Ай, няхай, дачушка, не трэба. Не трэба, няхай жа так начуе. Не, канешне, яе варушыць на ноч. Ай, можа, за ноч сцішыцца. Але калі не, дык заўтра зранку. Можа, гэта я і захаладзіў яе па гэтай вільгаці цягаючыся. Ай, няўжо гэта мне суджана ўжо на печы век свой векаваць? Хіба... Ідзі, дачушка, пазаві дзядзьку Вышыновіча, няхай хоць пагаворыць са мною пра гаспадарку, дык мне неяк весялей будзе. Далі Бог, будзе весялей. Кум прыйшоў пасля вячэры. О, тымчасове, што гэта ты закідаўся, а? Ай, захаладзіўся. У мяне, сам ведаеш, нага гэтая, каб яна спярунела, кара нейкай, ды годзе. Ага, баліць. І баліць, і неяк аж тузае. Дрымціць. Але... Ага. Ну, гэта тымчасове мурашкамі трэба націраць. Як гэта? А вось так. Узяць мурашак у макацёр, расцерці іх качалкаю, каб аж сок тымчасове з іх пайшоў, а пасля укінуць у бутэльку і наліць спірытусам. Дык яно, калі настаіцца, дык, ой, гэтаю настойкаю ўзяць, ды націраць я ж ведаю. Можа, і добра. Я ж табе кажу. А чаму ж кумок мне раней не параіў? Я сам кагадзе пачуў пра гэтую практыку. Гэта мне, ведаеш, гэты Несцір Крывасёлкаўскі казаў нядзелю на месце, а тымчасове кажа, самае лепшае лякарства. Боль выганяе зусім. Хлусіць не павінен, што яму тымчасове за інтарэс хлусіць, а? А як жа гэта лавіць, гэтыя мурашкі? О, ён мне гэта тымчасове расказаў. Узяць, кажа, трэба улетку бутэльку, ды капнуць у дне малака салодкага, ну, каб яно пахла ім. А бутэльку тымчасове ўставіць у мурашнік. Усё тымчасове ўсадзіць. Малако пахне, дык яны паўзуць у той бок. Падпаўзе гэтая мурашка да бутэльчынага тымчасове горла, панюхае і пойдзе шчыгіляць сабе, пане мой, у бутэльку. А там плясніцца на дно, дык тымчасове там ёй і фанфар. Не ведаў я раней. А от жа ж. А можа, і памагло б? О, тымчасове дастаць дзе трэба, а пытаць дзе трэба, у людзей павінна быць. Чаму не? Сярод людзей і павінна быць. Ага, можа, і будзе. У каго ж гэта тутака запытаць? Тымчасове Ганна, як прыйшла да мяне ў хату, дык я ж не бачыў яшчэ яе. Паблажэла трохі, але, вядома ж, тымчасове гэта. Ну, але... А як жа, хаця ёй там паводзіцца, а? Я не ўспеў тымчасове нават і распытаць, як мае быць.
Мікалай крываносы якраз сядзеў у мяне, разлічвацца прыйшоў. Я яму яшчэ паўрубля быў вінават за касьбу. Ага, дык, значыцца, прыйшоў разлічыцца. Усе даўгі, кажа, тымчасове сысквае з людзей. З усімі разлічваецца, а хто яму вінават? Каму ён тымчасове вінават? От, пераломіцца, кажа, тымчасове зіма на сонцы, дык падацца думае ад нас некуды. От бо чалавек, каб яго прывязаў, дык тымчасове на адным месцы не ўседзець. Ай-яй-яй-яй, што гэта за чалавек такі, як непрыкаяны, які тымчасове, як асуджаны, які валачыцца па свеце. От бо натура ў чалавека, От натура. Але ён гэтакі. Ага, а тут жа тымчасове яму і зямлі хацелі даць. Каб ён адно захацеў, ён сказаць, чалавек някепскі, крыўды тут ніякай нікому не зрабіў. От што. Дык і жыў бы сабе. Што ты яму зробіш? Ага, яму нават тымчасове Алесь і гэтае гаварыў тымчасове, значыцца, выразна, каб браў сабе кавалак зямлі, ды гэтае... Дык ён ліха яму рукі атрэпае, як ад чаго ліхога. Ведаеш, натура гэтакая. А вось слухай, а тымчасове ён не гультай. Далі Бог, не гультай, от не скажу. Нашто тымчасове гаварыць? Ён робіць, працавіты хлопец. Ага, робіць, уга. Я дык думаю гэтак. Тымчасове, як той казаў, на мой дурны розум, дык чалавек, які гэтак лішне мудруе, сам не ведае, чаго ён тымчасове хоча. Сам не ведае. А хто гэта? Мікалай? Але. Ён, сказаць, не мудруе. Як гэта не? А што ж гэта? Натура гэтакая ў чалавека. Тымчасове натура натурою, калі трэба, дык трэба. Тут жа яму ніхто кепскага не хоча. От ён брадзяга гэтакі ўдаўся. Ага, а як жа, ага. Алесь яму выразна казаў тымчасове: так і так, не хочаш? Не, кажа, не хачу. Што ж ты яму кол на галаве будзеш часаць, а? Ты ж яму тымчасове кала на галаве не зачэшаш. Але... Алесь дык то іначай. Ажаніўся, гаспадарыць сабе. Бацька тымчасове быў рамеснікам, а ён за зямлю ўзяўся. Бо Алесь мае розум. Ага, так, сказаць, ён хлопец тымчасове не дурны. Не дурны. Ніхто на яго гэтага не скажа. Ён, што гэта тымчасове светам круціць, дык потом для гэтага галава ў яго ліха яму варыць. Варыць. А гэта што тутака тымчасове? Кажуць, сёе ды тое, дык яно што галава, то і розум. Але... Ага, от кашляць нешта пачаў, захаладзіўся. Дык от пра Ганну, Пра Ганну, так. Надоўга ж яна хаця прыехала? От месяцаў 2 ці 3, можа, пабудзе. Учора прыехала, сягоння раніцою ад яго ліст прыйшоў. Але от бо цяперашнія маладыя пішуць сабе тымчасове адно аднаму. Ага, пішуць, так. Малацы, я і права.
і зараз жа яна яму адпісала. Што ж, дзякуй Богу. Села і адразу пачала адпісваць. Тымчасове у іх маладых цяперашніх іначай. А гэта як да каго? Іншай малады да нічога не гэтае, як да чалавека. Андрэй не гэтакі, ён сталы, разумны. Ганна кажа, што вельмі ж ён яе глядзіць. Расказвала. Дык ён жа вучаны. Больш паедзе вучыцца. Ці ўжо, можа, і паехаў. Яму тымчасове відней. Яму што тут можна сказаць? Наша тымчасове дзела гэтакае, спакойнае, гаспадарскае. Намогся больш вучыцца. А за каго тымчасове ён ужо вывучыцца? За інжынера, Ганна расказвала. Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Тымчасове Ганна, як прыйшла да мяне ў хату, дык я ж не бачыў яшчэ яе. Паблажэла трохі, але вядома ж, тымчасове гэта. Ну, але... А як жа, хаця ёй там паводзіцца, а? Я не ўспеў тымчасове нават і распытаць, як мае быць.
Мікалай крываносы якраз сядзеў у мяне, разлічвацца прыйшоў. Я яму яшчэ паўрубля быў вінават за касьбу. Ага, дык, значыцца, прыйшоў разлічыцца. Усе даўгі, кажа, тымчасове сысквае з людзей. З усімі разлічваецца, а хто яму вінават? Каму ён тымчасове вінават? От, пераломіцца, кажа, тымчасове зіма на сонцы, дык падацца думае ад нас некуды. От бо чалавек, каб яго прывязаў, дык тымчасове на адным месцы не ўседзець. Ай-яй-яй-яй, што гэта за чалавек такі, як непрыкаяны, які тымчасове, як асуджаны, які валачыцца па свеце. От бо натура ў чалавека, от натура. Але ён гэтакі. Ага, а тут жа тымчасове яму і зямлі хацелі даць, каб ён адно захацеў, ён сказаць, чалавек някепскі, крыўды тут ніякай нікому не зрабіў. От што. Дык і жыў бы сабе. Што ты яму зробіш? Ага, яму нават тымчасове Алесь і гэтае гаварыў тымчасове, значыцца, выразна, каб браў сабе кавалак зямлі, ды гэтае... Дык ён ліха яму рукі атрэпае, як ад чаго ліхога. Ведаеш, натура гэтакая. А вось слухай, а тымчасове ён не гультай. Далі Бог, не гультай, от не скажу. На што тымчасове гаварыць? Ён робіць, працавіты хлопец. Ага, робіць, уга. Я дык думаю гэтак. Тымчасове, як той казаў, на мой дурны розум, дык чалавек, які гэтак лішне мудруе, сам не ведае, чаго ён тымчасове хоча. Сам не ведае. А хто гэта? Мікалай? Але. Ён, сказаць, не мудруе. Як гэта не? А што ж гэта? Натура гэтакая ў чалавека. Тымчасове натура натурою, калі трэба, дык трэба. Тут жа яму ніхто кепскага не хоча. От ён брадзяга гэтакі ўдаўся. Ага, а як жа, ага. Алесь яму выразна казаў тымчасове: так і так, не хочаш? Не, кажа, не хачу. Што ж ты яму кол на галаве будзеш часаць, а? Ты ж яму тымчасове кала на галаве не зачэшаш. Але... Алесь дык то іначай. Ажаніўся, гаспадарыць сабе. Бацька тымчасове быў рамеснікам, а ён за зямлю ўзяўся. Бо Алесь мае розум. Ага, так, сказаць, ён хлопец тымчасове не дурны. Не дурны. Ніхто на яго гэтага не скажа. Ён, што гэта тымчасове светам круціць, дык потом для гэтага галава ў яго ліха яму варыць. Варыць. А гэта што тутака тымчасове? Кажуць, сёе ды тое, дык яно што галава, то і розум. Але... Ага, от кашляць нешта пачаў, захаладзіўся. Дык от пра Ганну, Пра Ганну, так. Надоўга ж яна хаця прыехала? От месяцаў 2 ці 3, можа, пабудзе. Учора прыехала, сягоння раніцою ад яго ліст прыйшоў. Прыйшоў. Але, от, бо цяперашнія маладыя пішуць сабе тымчасове адно аднаму. Ага, пішуць, так. Малацы, я і права.
і зараз жа яна яму адпісала. Што ж, дзякуй Богу. Села і адразу пачала адпісваць. Тымчасове у іх маладых цяперашніх іначай. А гэта як да каго? Іншай малады да нічога не гэтае, як да чалавека. Андрэй не гэтакі, ён сталы, разумны. Ганна кажа, што вельмі ж ён яе глядзіць. Расказвала. Дык ён жа вучаны. Больш паедзе вучыцца. Ці ўжо, можа, і паехаў. Яму тымчасове відней. Яму што тут можна сказаць? Наша тымчасове дзела гэтакае, спакойнае, гаспадарскае. Намогся больш вучыцца. А за каго тымчасове ён ужо вывучыцца? За інжынера, Ганна расказвала. Ого! За інжынера? Каб усё добра было. Каб усё добра было. А тымчасове, калі Ганна і пабудзе дома, дык не Бог тут ведае што, калі гэтак. А то пачалі гаварыць, а тое, гэтае адно паслухаць. Людзям жа бы языкамі мянціць. Тымчасове, так, але я ўжо казаў. Што ты зробіш? Пагаворыць ды сціхнуць. А языкоў тымчасове не папрывязваеш. Дзе ты бачыў? А я думаў, хто яго ведае, кажуць, прыехала, тымчасове гаворкі гэтыя пайшлі. Ажно ж за інжынера. За інжынера. Адно, каб як нага прайшла. Спірытусу гэтага з мурашкамі, каб кумок тымчасове дастаць адно. А пытаць дзе, па людзях трэба. Дык значыцца, Ганна паедзе пад вясну. Вышыновіч пайшоў дадому пад поўнач, несучы ў сабе і зайздрасць, і абыякавасць да ўсёй гэтай справы. Я ніколі гэтак не думала, ніколі гэтак не пісала, як цяпер. Не ведаю, што са мной робіцца. І, мусіць, не заспакоюся я, пакуль не будзе ад цябе ліста. Каб ты адно ведаў, якія гаворкі пайшлі тут пра нас з табою. Што гавораць? Мама плача, а тата нічога. Але бачу, што і ў яго на сэрцы скрабе. Мама вельмі нудзіць. Мама кажа, што і раней пачалі гаварыць, як толькі дачуліся, што я маю прыехаць дадому. І як гэта дачуліся? Гавораць, што ты мяне кінуў, што цяпер усе маладыя гарадскія гэтакія. Я маму супакоіла трохі, але ўсё роўна яна нудзіць, бо яна і сама не ведае, каму верыць і што ёй думаць. Калі я прыехала, дык адразу нічога не разумела. Пачалі частаваць мяне, клапаціцца,
Але неяк вельмі сумным мне гэта ўсё здалося. А пасля я ўжо дачулася, мама сама расказала мне пра ўсе гэтыя гаворкі. Я буду ўсё чакаць, калі паеду да цябе. Ты як-небудзь пастарайся, хоць табе і цяжка будзе. Я гэта ведаю, каб мне больш як да канца зімы тут не быць, бо тады не дадуць мне па вуліцы прайсці. Усё будуць гаварыць. А ўрэшце, як сабе хочуць. Можа, табе вельмі цяжка будзе, дык як-небудзь перабуду. Ты адно не забывай мяне. Ведаеш, усё неяк у хаце змянілася. Неяк і кухня, здаецца, іначай выглядае. Тата абгабляваў тую лаву, на якой я, бывала, малако цадзіла. А Вергіня ў агародчыку на вуліцы змерзла, не было каму тут яе выкапаць. Вельмі шкада мне Вергіні. Брат смяецца, кажа, што ён тут, на гэтай самай грацы, дзе расла Вергіня, на спробу пасее нейкіх новых буракоў. Будзе глядзець, як яны будуць расці, ці варта іх больш сеяць. Жартуе ўсё з мяне. А каб я была дома, дык сярод буракоў і Вергіня расла б. Было б зусім весела глядзець праз акно. Прыехала я добра, па поўдні. Яшчэ больш пацяплела. Зусім было адліжна стала і зусім цёпла было ехаць. Усе кажуць, што я паблажэла з таго часу, як мы з табою паехалі былі адгэтуль. Напішы, ці ты выехаў у той самы дзень, як і я, ці яшчэ на дзень застаўся быў. Што яшчэ табе пісаць? Завуць усе дома мяне госцяю, вельмі клапоцяцца пра мяне. А мне неяк радасна і хочацца плакаць. Бывай здароў, не забывай мяне. 10 снежня, Ганна. Гэта я напісала учора вечарам, а цяпер раніцою прыйшоў ліст ад цябе. Я прачытала, родненькі мой. Адпішу табе трохі пачакаўшы, цяпер неяк не магу пісаць. Тату сёння баліць нага, енчыць, стогне. Раней дык нічога гэта ўсё было. Гэта я адвыкла, ды неяк страшна робіцца. Туман на дварэ густы пайшоў, дык яму горш робіцца. Пайду сёння рабіць што? Буду мусіць з мамаю крупы дзерці ў жорнах. Брат досвіткам уставаў малаціць, а мне ўсё не спалася. Усё новым, інакшым, як было, здаецца мне. Хацелася ўстаць разам з братам, але не хацела непакоіць маці. Падумала б, што я хворая, якая, што не спіцца мне. Гэтак і ляжала, пакуль мама не паднялася. На дварэ усходжваецца ветер. Бывай. Гануся моя, пішу табе з дарогі. Выехаў той дзень, як і ты. Не меў часу напісаць табе перад самым выездам. Дрэнна пісаць у вагоне, але затое якая шырыня думак. Цяпер я цвёрда рашыў на інжынера вучыцца. Краіна наша гэтулькі перспектыў мае наперадзе, гэтулькі працы чакае. Я цяпер зусім упэўнены, што, будучы інжынерам, я буду адчуваць сябе на сваім месцы. Я упэўнены, што я знайду тут сябе. Якая шырыня бяжыць за вокнамі, і як сябе адчуваю я цяпер вольна. Калісьці, як жыў яшчэ я дома, і часта быў галодны,
і зімою дрэнна адзеты, тады здавалася мне, што будзе самае вышэйшае дасягненне маё, калі я сам выйду з гэтай беднасці і выведу з яе сваіх бацькоў. Калі я і яны пачнём жыць па-чалавечы. Нават думаў яшчэ гэтак, калі першыя гады вучыўся. Пасля прыйшло іншае, і цяпер зусім сфарміравалася. Памятаеш, мы гаварылі пра гэтае з табою ў першыя дні, калі жылі разам. Цяпер усё тое, што бяжыць і кружыцца за вагоннымі вокнамі, ляжыць перада мною. Вось чаму мяне вельмі ўзрадавала ты тады, калі сказала, што ты таксама хочаш вучыцца. Вялікая будучыня перад нашай краінай. Тое, аб чым мы з табою тады гаварылі, што паднявольвала асобу чалавека, плавіцца і пераплаўляецца. Гэта ўжо яскрава прыкметна цяпер нават і сярод сялянства, не гаворачы пра горад. Матэрыяльныя перашкоды, якія стаяць тут перад чалавекам, жывуцца. Мы знішчым сваю беднасць. От чаму перад гэтакай перспектывай я ўвесь напоўнены нейкаю бураю работы. Я буду старацца ў горадзе, зараз жа прыехаўшы ўзяцца за заканчэнне свае дыпломныя працы. Гэта дасць мне магчымасць лёгка пачаць вучыцца некалі на лета. Не ведаю, як давядзецца мне ў горадзе, але самае страшнае перажыта. Бывала, і босы хадзіў у халады, і галодны рабіў, і не адзеты зімою. Але ўсё прайшло. Адно, што бацькам не магу ніяк памагчы, сама ведаеш, але ўсё ідзе да лепшага. За ўчарашні дзень я утаміўся, але спаць не магу, нейкая нервовая ўзбуджанасць не дае. Гэта ад навіны. Выбраўся ехаць, пакінуўшы службу, грошай маю мала. І так усё, усе абставіны. Усё ж добра мы прыдумалі, што ты паехала да бацькоў. Спакайнейшы буду я, ды і табе будзе лепш. Можа, бацькам гэта і не падабаецца, але пасля самі ўбачаць, а можа, і цяпер зразумеюць. Калі-небудзь прыеду, дзе я зямлю мераў. Цяпер хочацца шмат пісаць, каб усё напісаць. Думкі бягуць, ахапляюць усё. Гэтакі настрой. Як мяне спаткае вялікі горад. Памятаеш, як табе ў першыя тыдні хацелася дадому, хоць на 2 дні паехаць хацела. Гэта і ў мяне некалі было, калі вучыцца паехаў. Сумаваў па старой бацькоўскай хаце, роднаю здавалася нават салома, расцярушаная каля ганку. Прыехаўшы, буду пісаць больш пра ўсё, пра свае поспехі і няўдачы. Пішы мне да запатрабавання на 12-е паштовае аддзяленне. Бывай здарова. 8 снежня, Андрэй. Твой ліст быў вельмі нейкім сталым. Ці я і сама не ведаю, як назваць яго. Я некалькі разоў яго чытала і не ведаю, як адкажу табе на яго. Я вельмі рада, што ў цябе гэтакі добры настрой, і ўсё табе гэтакім добрым здаецца. Тыя кнігі, што ты мне параіў чытаць, я патроху пробую чытаць. Але нямнога, бо памагаю маме. Вечарамі хіба
А днём раблю з мамай усялякую работу. З усім, што ты пісаў, я згодна, і мае думкі гэтакія самыя, але я, можа, ніколі не гаварыла табе пра гэта. Я ўсё шкадую Вяргіні. Здаецца, жывая яна была, і само хоць яе са свету зжылі. Табе, можа, не цікава пра гэта, можа, ты і пасмяешся нада мною, але я пішу табе, бо нейк усё думаецца пра ўсё гэта. Маме адной цяжка рабіць, і брату, мусіць, трэба будзе жаніцца. Гэтак мама ўсё гаворыць. Але брат вельмі ж малады яшчэ нават на прызвах не быў, і сам ён не хоча, а маме цяжка. Дык нядобра нейк усё гэта ў хаце. Тату з нагою лепш стала, сёння зранку хадзіў па двары, нешта ў гумне рабіў. Гаворкі пра нас з табою трохі заціхлі, а можа, гэта я не чую іх, бо нікуды не хаджу. Кожны вечар дзяўчаты збіраюцца на вячоркі, а мне неяк нядобра ісці, хоць часам і хацелася б пайсці. Тут ходзяць гаворкі, што на лета нанава будуць перамерваць усю зямлю, будуць высяляцца некаторыя на пасёлкі, некалькі хат заснуюць камуну. І ў нас у хаце нават была гаворка. Брат кажа, што тады не трэба было б яму супроць сваёй волі жаніцца. Не ведаю, ці гэта ён стала гаворыць, ці гэта толькі пад настрой. Жыву я да часу неяк. Гэтакі настрой у мяне. Не магу ні за што, як мае быць, узяцца. Пішы мне, як табе паводзіцца там у вялікім горадзе. Пішы пра ўсё. 15 снежня, Ганна. Шановныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Твой ліст быў вельмі нейкім сталым, ці я і сама не ведаю, як назваць яго. Я некалькі разоў яго чытала і не ведаю, як адкажу табе на яго. Я вельмі рада, што ў цябе гэтакі добры настрой, і ўсё табе гэтакім добрым здаецца. Тыя кнігі, што ты мне параіў чытаць, я патроху пробую чытаць, але нямнога, бо памагаю маме. Вечарамі хіба,
А днём раблю з мамаю усялякую работу. З усім, што ты пісаў, я згодна, і мае думкі гэтакія самыя, але я, можа, ніколі не гаварыла табе пра гэта. Я ўсё шкадую Вяргіні. Здаецца, жывая яна была, і само хоць яе са свету зжылі. Табе, можа, не цікава пра гэта, можа, ты і пасмяешся нада мною, але я пішу табе, бо неяк усё думаецца пра ўсё гэта. Маме адной цяжка рабіць, і брату, мусіць, трэба будзе жаніцца. Гэтак мама ўсё гаворыць. Але брат вельмі ж малады яшчэ нават на прызвах не быў, і сам ён не хоча, а маме цяжка. Дык нядобра неяк усё гэта ў хаце. Тату з нагою лепш стала, сёння зранку хадзіў па двары, нешта ў гумне рабіў. Гаворкі пра нас з табою трохі заціхлі, а можа, гэта я не чую іх, бо нікуды не хаджу. Кожны вечар дзяўчаты збіраюцца на вячоркі, а мне неяк нядобра ісці, хоць часам і хацелася б пайсці. Тут ходзяць гаворкі, што на лета нанова будуць перамерваць усю зямлю, будуць высяляцца некаторыя на пасёлкі, некалькі хат заснуюць камуну. І ў нас у хаце нават была гаворка. Брат кажа, што тады не трэба было б яму супроць сваёй волі жаніцца. Не ведаю, ці гэта ён стала гаворыць, ці гэта толькі пад настрой. Жыву я да часу неяк. Гэтакі настрой у мяне. Не магу ні за што, як мае быць, узяцца. Пішы мне, як табе паводзіцца там у вялікім горадзе. Пішы пра ўсё. 15 снежня, Ганна. Першыя дні мае тут поўны былі непарадку і клапатлівасці. Нікога знаёмага тут у мяне няма. Дык пакуль я знайшоў сабе, дзе прыпыніцца, хоць да часу, дык вельмі давялося клопату ўжыць. Застанавіўся я ў агульным памяшканні для студэнтаў Энскага інстытута. Жыў там некалькі дзён, а цяпер перабраўся на кватэру, вельмі добрую, адно што цесную. Гэта пярэдні пакойчык, малюсенькі, у нейкім белым казённым доме. Праз яго праходзілі з параднага ходу ў дом. Цяпер парадны ход забіты наглуха, і пакойчык застаўся без патрэбы. Кватаранты зрабілі там былі клеці для сябе. Я наняў яго за вельмі малую цану. Добра. Ён мае 4 крокі ўшыркі і 5 удаўжкі. Цяпер узяўся ўжо за работу. Цэлымі днямі сяджу ў бібліятэцы. За зіму думаю скончыць працу, а тады не будзе ніякай перашкоды залічыцца зноў у студэнты. Цяпер я ў адным месцы стараўся наконт работы. Вельмі можа быць, што дастану яе. Тады можна будзе зарабляць у месяц рублёў 40, а то, можа, і 50. А яшчэ ў другім месцы ўжо маю работу на рублёў 10-15 у месяц. Дык тады можна будзе і табе прыехаць. Я ж ведаю, што ты не з раскошы і можаш і з недастаткамі мірыцца. Усё ж такі добра, што я паехаў. Памятаеш, як я хістаўся, да і абое мы мелі думкі, што не трэба мне кідаць гатовыя службы, больш-менш спакойнага жыцця і нават забяспечанасці матэрыяльнай. Але нешта не дае мне ўсё спакою, цягне мяне. І добра. Зусім добра, што перамог гэтае
страшныя думкі паехаў. Праўда, што той ліст быў нейкі, як ты пісала, сталы. Настрой быў гэтакі, узнятасць настрою, імчанне думак. Гэта часта бывае са мною. Дык напішы мне, як ты думаеш пра тое, каб прыехаць табе сюды. Пражывём. Можа, і не прыйдзецца табе і сядзець у бацькоў да вясны. Вельмі гэта добра будзе, калі ўсялякія там гаворкі пайшлі. Я ведаю, што табе прыкра ад гэтых гаворак. Калі ўсё аформіцца добра і калі ты будзеш згодна прыехаць, дык я напішу табе, калі выязджаць, у які дзень, каб мог тады спаткаць цябе на вакзале. А то ты прыедзеш і не ведаць меш, куды падацца. Яшчэ наконт грошай на дарогу. Мусіць, давядзецца табе папрасіць іх у таты, бо ў мяне, мусіць, не хопіць. Але гэта яшчэ невядома, тады буду бачыць. Можа, тату будзе і непрыемна, бо яму ж нагаварылі былі, ды ён і сам думаў, што я вельмі многа зарабляю. Я ж сам чуў гаворкі, што ты за мяне пайшла панаваць. Нейк усё ўспамінаецца цяпер, думаецца пра гэта. Я твае лісты ўсе атрымаў. Падабаецца мне, як ты пішаш. Зусім не гэтак, як звычайна гаворыш. Паводле лістоў нейкай іншай здаешся мне вельмі сталай, разважлівай. А ты ж усяго і ёсць, мая малюсенькая Ганулька, Гануся. Пішы! Я думаю, што неўзабаве ўбачымся. Калі прыедзеш, дык зіму і лета, і яшчэ тую зіму давядзецца жыць тут. А тады на практыку буду выязджаць. Але да гэтага яшчэ далёка, і многа раздумваць над гэтым не буду. Неўзабаве зноў чакай ліста, буду пісаць часта. Цяпер вечар кагадзе прыйшоў, змёрз і грэюся. Тут халады. Бывай здарова. 20 снежня, Андрэй. За вуліцамі, за хатамі, над лясамі і полем узыходзіў месяц. Вячорнае неба было чыстым і шырокім. Прытульна і вольна скрыпеў снег пад нагамі, але была зімовая цеплыня і спакой. Ганна паволі ішла вуліцаю. Рассеянымі зіркамі кідала хаты. Яшчэ не сцямнела зусім, і востра вырысоўваліся ў небе вельмі выразныя абрысы далёкіх і блізкіх дрэваў. Далёкія кусты ледзьве цямнелі няроўную стужкаю за полем, усё маўчала і слухала. Ганна адна была на вуліцы. Асалода ад гэтага спакою поўніла яе. Раптам утрапенне пачуццяў ускалыхнула яе. Абое яны памкнуліся былі прыпыніцца, нават несвядома на адзін найкаротшы момант зрабілі бы гэта яна і Алесь, што прайшоў насустрач. Пасля пайшлі. І цяжка было Ганне разабрацца ў наступную хвіліну ў сваіх пачуццях і ў вострай трывозе сваёй. Адну сказала: «Добры вечар», і пачула яго гэтакі знаёмы голас: «Добры вечар». А як дайшла да сваёй хаты, прыпынілася на хвіліну ў варотах.
не азірнулася назад, а паглядзела на верхавіны высокіх дрэваў на чыстым вячорным небе. Сёння ж напішу пра гэтую трывогу сваю Андрэю. Але, прыйшоўшы ў хату, пасядзела моўчкі каля акна і на доўгі час пахавала ўсё гэта у душы сваёй. Алесь жа выйшаў у сад, глянуў на паплавы за ім, на ружовую стужку захаду над чарнатою лясоў. Адчуваючы, як у вострым смутку сціснуліся грудзі, увайшоў у хату. «Маня, хадзем гуляць». «Куды?» «Хадзем от, апраніся-на». Узяў яе пад руку. Пайшлі яны вуліцаю, поўнаю гучнай цішыні, ледзьве ружавеў захад. «Да часу мы гэтак, Маня, жывём». «Як да часу?» «Гэтак, як цяпер». «Пра што гэта ты гаворыш?» «Гаварылі хату ставіць новую. А я падумаю яшчэ». «Чаму?» «Каб усю гэтую вуліцу да гары нагамі перавярнуць». «Што ты думаеш гэта? Нічога мне не ўцяміць». «Ведаеш, от гаварыў я з табою. Каморнікаў выпісаць на лета і папрацую ж я. О! От як след». Прайшлі ўсю вуліцу. Вярнуліся назад. Захад пацямнеў, стужкі лясоў, відаць, сталі выразней. Юрка і Юзік весела марозілі рукі, стараючыся з падмёрзлага снегу ляпіць снежкі. «На што вы рукі марозіце, жэўжыкі?» «А, снег цёплы. Гэта спачатку рукі мерзнуць, а пасля аж гарэць пачнуць, як разагрэецца ў снезе». «Ну, я і права. Каб я так жыў, што праўда. Эх, вы жэўжыкі! Чаму жэўжыкі?» І яны пайшлі ўслед. Усе прыпыніліся каля хаты. «Што вы цяпер робіце?» «Вучымся. А я яшчэ і тату памагаю ў гумне. І я памагаю, кагадзе коня паіў. Ты ж вядра са студні не дастанеш». «Уга, не, лепш нават за цябе». І ўсе засмяяліся. Маня глядзела на іх абодвух, малых, радасна неяк прыхільна з добрай усмешкай. Але жартаўліва падхапіў іх, кожнага пад паху падняў і паставіў на зямлю. «Лёгкія вы якія! А я за Юрку цяжэйшы. Зусім ты за мяне не цяжэйшы, або і цяжэйшы». «А як жа вы ведаеце абодва?» «А мы важыліся, яшчэ ўлетку важыліся». «Ну дык я ж і быў цяжэйшы». «Не, я». «Да вы абодва роўныя». Зноў падхапіў іх, тыя рагаталі. «Ай, пусці, Алесь! Яшчэ падарвесі, мы ж цяжкія. Мала што ты гаворыш. От паглядзіш, возьмеш». Пагладзіў іх абодвух па галовах. «Расціце, сынкі, расціце, браткі, вучыцеся, выростайце моцнымі, дужымі. Расціце, выростайце. А ну, бяжыце дадому, не мерзніце». У хаце запаліў агонь. Мацера не здаровілася.
спала, укрыўшыся ўся ватовымі вопраткамі. Маня пачала брацца за нейкую хатнюю работу. «Пачакай, Маня, пасядзі». «Чаму?» «От, пасядзі, гаворым». Сеў каля яе, абхваціў рукамі яе галаву, цалаваў валасы, твар. Абое свавольна паглядалі на ложак. Ці не прачнулася маці. «Чуеш, Маня, гэта ж паўната жыцця. А часам ты сумны нейкі бываеш. Ды мала што, ты на гэта не глядзі». І яшчэ галубіў яе, забываўся на ўсё. «Пусці, Алеська, пусці, я буду рабіць што». «Все роўна, усяго за век не пераробіш. Пачакай, пачакай». Хораша добра глянула яму ў твар. «Яшчэ хадзім гуляць, Маня». «Добра». І яны пайшлі ў вячорны спакой, бачыць і слухаць, як востра жыве ў ясных далях замарожаная снегам зямля. У той дзень ішоў адліжны вецер. З сініх лясоў, заснежаных даляў. Густы і вясёлы быў вецер, спявалі дрэвы безупынную мелодыю сваёй ветравой волі, пахлі вільготнай карою. Гойдала вецце у неабсяжнасцях неба. Пахлі лясы, хвоі і мох, і свежы ядловец весяліў вочы. Дарогі губляліся ў празрыстасці даляў, і гэтакія глыбокія, гэтакія сінія былі істужкі неба і зямлі на даляглядах, як дзяўчыніны вочы. У тым самым даўнейшым рудым гарнітуры з вузенькім каўнерыкам была яна. Думала, клапацілася. І маці каля яе і сумавала, і радавалася, губляла свае матчаны слёзы. Апошнія клопаты свае аддавала дачцэ. «Вы, мама, не плачце. Ай, гэта нічога. Так гэта я. Ай, ты на мяне не глядзі». Перад вокнамі на двары брат высцілаў у возе сядзенне. «Ну, то чаго вы, мама, плачаце?» «Ай, добра яно, добра. Ай, але ўсё усякае думаецца. Тады дык ехала недалёка ў свой горад, а гэта... Ай, за свет, немаведама. Ой, ты к матернаму сэрцу і горка». Бацька кульгаў па хаце, быў вясёлы. «От табе і пагаварылі, і языкамі папамянцілі. Цяпер усякаму скажу, гэта не то што». Дядька Вышыновіч тупаў на двары каля саней, стараючыся памагчы. У хаце чуваць быў яго голас. Якім родным раптам здаўся гэты голас. А тымчасове, эх, заварацень слабы, гатоў лопнуць. Брат звонка адказваў: «Не лопне». Ой, глядзі, глядзі, кагадзе, каб у дарозе важдацца не давялося. Бацька пайшоў з хаты,
Прынёс у сані бярыма сена, стаў вымошчваць у нагах. Якія ж у яго слаўныя родныя маршчыны каля вачэй і на лбе. Усё было гатова. Куплены ў горадзе лазовы кошык, замкнёны зялёным замком, быў перавязаны тоўстым шпагатам. Маці клапацілася: «А ці хаця ж усё там тваё цэла за гэты час?» «Цэла будзе, мама. А гаспадыня хаця ці пільнавала там?» «Пільнавала, вядома, што пільнавала. Ай, можа, ты і нядобра і зрабіла, што, едучы сюды, не ўзяла з сабою хоць самага лепшага. Цэла будзе, сёння пазабіраю, мама». «Ай-ой-ой-ой, цяжка табе будзе там у поезд. Брат паможа. Ага, так, хіба што». Ганна сядзела каля стала. Кагадзе што разднела, сані яшчэ не гатовы былі. «От, добра, што бацьку з нагою лепш. Але я табе яшчэ малака прынясу». «Не трэба, мама, годзе. Ай, хаця ж пішы, як заедзеш, пішыш». «Добра, а то нам тут усяк думацца будзе. Вядома, ўсё здаецца. Вам, малады, можа, іначай, можа, што і не ў галаве, а нам рупіць. Кланяйся ж там Андрэю улетку. Прыязджайце, калі будзе як, а?» «Добра, мама, няхай і ён калі напіша». І пайшла маці, заклапочаная, у кухню. Зараз трэба будзе садзіцца ў сані. З кухні мацерын голас: «Ай, што б табе гэтакае прыдумаць, апрануць наверх, каб цяплей табе было ехаць, і сама не ведаю». Лёгкі туман ледзьве прыметны за вокнамі. На вуліцы чуваць галасы. Здаецца, гэта пахне жытам і сенам. Ганна падышла да акна. Чарнела над снегам сухое каліўё замёрзлай вяргіні. Моўчкі глядзела на яго. Села зноў за стол. Калі ж гэта я зноў прыеду сюды? І ці жыў будзе тады бацька? Ці жыва будзе маці? І як будзе тады брат жыць? І гэтакаю прытульнасцю павявае тутака ўсё, і гэтакі ж шырокі вецер. Яшчэ раз дастала, каб перачытаць ліст Андрэя. «Папрасі бацькоў ад мяне, каб выбачылі, што я не прыслаў табе грошай на дарогу. Няхай зразумеюць, няхай не крыўдзяцца. Я выйду цябе спатыкаць у той дзень, калі павінна ты прыехаць. Калі ж цябе не будзе, я выйду ў наступны дзень. Скажы бацькам, што я дзякую ім за цябе. Работу я дастаў, і мы пражывём не вельмі гаруючы. І гэта скажы бацькам. Я буду старацца, каб табе тут было добра. Адно ты кахай мяне гэтак, як кахала. Перад намі шырокі прастор будучыні. Перад намі усё наша. Хутчэй жа будь тут, родная моя. Я люблю цябе».
слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя.